Добрый вечер. Чым сёння займаемся? Сёння у нас Oxygen Not Included. Сёння у нас чацвер, і гэта значыць две рэчы. Мы скончваем галасаванне на сёння. Сёння мы скончваем галасаванне на пятнічную гульню. Гульня зараз на першым месцы у нас Tactical Bridge Wizards. І бліжэйшыя да дзве гульні знаходзяцца вельмі недалёка, таму ёсць верагоднасць не зусім вядома, ва што дакладна мы заўтра будзем гуляць. А тое, што мы гуляем сёння ў Oxygen Not Included. У папярэдні раз мы трошкі сабе развілі нашу індустрыю, нават запланавалі сабе, як мы будзем, адкуль мы будзем ваду здабываць. То бок у нас ёсць нейкія планы, а пакуль гэты гейзер не актыўны, нам трэба чымсьці заняцца. І ёсць невялічкія планы, каб разабрацца з гэтымі цудоўнымі жывёлкамі паку. Мы для іх паспрабуем пабудаваць нейкае месца, спецыяльную паміральную яму, скажем так. Зробім сабе сродак, крыніцу ежы, каб яе было шмат і дастаткова для нас. Пытанні будуць яшчэ, што нам для гэтага спатрэбіцца дадатковая ферма, на якой мы будзем вырошчваць ежу для гэтых рыбсаў, але мы это паглядзім. У гэтай гульні больш лагічна з ежай. У сэнсе у параўнанні з Форспанкам другім. Вітаю ў чацікі, вітаю. Так, давайте я зараз хутенька. Я гук паглядзеў, але там быў прыцішаны. Мне падаецца, гук нармальны. Так. Пакінем як ёсць. Вітаю. Котлеты з рыбсаў. Так, зараз будуць. Мы падрыхтуем спецыяльна сабе месца, куды яны будуць забірацца, куды мы іх будзем складваць. Я падрыхтую сабе невялічкае месца, можа быць, дзесьці недалёка, насамрэч, нам далёка яно не патрэбна. Бо іх жа патрэбна будзе неяк перагнаць, правільна? Давайте падрыхтуем што-небудзь. У мяне быў план, нават, давайте я хутенька яшчэ ў яго зазірну, як я збіраўся яго будаваць. Рабіў нават скриншотик сваёй папярэдняй гульні. Дзе мае скриншотики захаваныя? Так, это не тое. Это не тое. Вось тут дзесьці павінна быць. Это не тыя, усё яшчэ не тыя скриншоты. А дзе я іх пакінуў? Вось знайшоў. Ага, мне спецыяльны датчык спатрэбіцца для вырошчвання, але для паміральнай ямы не абавязкова. Давайте паглядзім. Я пабудую каркас асноўны. Зараз палічу, колькі нам тут патрэбна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 будзе розніца. Добра. 11. Каб ўсё умясцілася тое, што я планую яе паставіць, я дзесьці можа на гэтым узроўні зраблю. Раз. Далей у нас будзе 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Шмат не памесціцца сюды. Куды мы можам яшчэ перасунуць? У нас гэта будзе даволі вялікая сістэма. Я разлічыў, што яна памесціцца у меншых памерах. Так, значит, не будем тут будаваць. Вітаю, вітаначкі ў чаце. Fish and Chips. Так, зараз усё. Тады давайте, можа, пачысцім гэтую тэрыторыю, мы можам перавыкарыстаць яе. Як тут у нас па тэмпературы? Трошкі цяплей гэтая частка, але варыянтаў я асабіста не бачу, таму давайте выкапаем вось гэтую частку і будзем карыстацца ёю. Я пачну вось адсюль. І вось усё гэта у нас пойдзе на нашыя мэты. Адправім капаць наших дуплікантаў. Як у іх ввогуле па настрою? Настрою цудоўны, стрэса ніякага няма, хворых таксама, ежы запасы у нас ёсць. Адзінае, я памятаю, у нас было гэта недахоп вады, які пакрыху пераўтвараецца ў крызіс. Гэта можа быць праблемай трошкі пазней. Зараз яшчэ пакуль у рэзервуары вада ёсць, але ж пакуль гэты гейзер не запрацуе, вады ў нас не прыбавіцца. У нас проста няма ніякага сродку. Бліжэйшая актыўнасць 40 дзён. Гэта доўга. Гэта доўга, нам гэтага можа не хапіць. Ці падрыхтаваўся я да гэтага моманту? Вада ідзе вось сюды, ахалоджвае тут і ідзе ў дэсалінатар. Дэсалінатар аддзяліць. Гэтая вада не чыстая, на жаль, яна салёная. Нам патрэбна будзе прыбраць адтуль соль з гэтай вады і ўжо чыстую ваду адправіць далей.
На жаль, на гэтую спатрэбіцца праца дупліканта, але ж мы не можам дазволіць сабе ніякага больш складанага механізму. Просто не атрымаецца. Ну тады давайте будзем займацца нашымі рыбсамі. Яму абісаліт цэлы пракапаць прыйдзецца. Вельмі плотны блок. Давай вось тут. Яшчэ і гэта прыбярэм. Тут ёсць пясок, ён высыпецца часткова на нас, але не павінна быць праблемай. Я бачу яшчэ аксіліт. Гэта будзе дадатковы кісларод тлём для нас. Давайте да яго адразу пракапаем, бо што ён там будзе хавацца, правильно? Вось такім чынам. Так, гэта займе неякі пэўны час. Для іх давайте мы паскорым усё. Бо так яны на звычайнай хуткасці будуць доўга гэта рабіць. Гэта ў нас ачыстка вады. А чаму яна... я не ачышчаю ваду, бо ў мяне яе недастаткова. Давайте запушчу зноў помпу. Можа я спецыяльна гэта зрабіў, бо ў мяне электрычнасці не хапае. Што ў мяне па батарэйках? Гэтыя батарэйкі поўнасцю запоўненыя. Гэта адпраўляе электрычнасць туды. У мяне ёсць падазрэнне, што я тут памылку невялічкую зрабіў. Тут ёсць 40 тысяч электрычнасці, але я не ўпэўнены. Мне падаецца, яно зараз бясконца адпраўляе туды... не, вы глядзіце. Мне падаецца, трэба пазбаўляцца тых батарэй, яны нічога мне карыснага не даюць. Мне падаецца, яны смокчуць наадварот электрычнасць гэтую. Давайте прыбярэм іх. Бо падманваюць усю сістэму. Мне падаецца, ён адпраўляе туды электрычнасць, якая там не патрэбна зусім. Спіс гульняў крыху паехаў, пачатак наконец наязджае. Добра, зараз выправім. Гэта у нас хутенька. Не заўважыў. Давайте я вам... Там крыху фільтр. Давайте я спіс гульняў, можа, трошкі уніз. Не, можа, нармальна будзе. Добра, зараз я змяню толькі тое, што наязджае. Я просто падумаў, можа іх перасунуць у нейкае іншае месца, каб не перашкаджала. Так... Няхай будзе ось такое. Мне падаецца, можа гэта спісам трошкі больш зрабіць, бо некаторыя гульні ідуць у два радкі, калі маглі бы змясціцца ў адным. Давайте паспрабую. Штосьці яно ў мяне ў бок паўзло. Я зараз выпраўлю. Ось так. І ось такім чынам. Мне падаецца, так гульні з доўгай назвай павінны змясціцца. Бачыце, некаторыя з іх маглі бы вольна замясціцца бы і ў адзін радок. Так іх будзе прасцей чытаць. Ну добра, давайте так пакінем. Выглядае лепей. Ці шмат месца застаецца? Мне падаецца, занадта нават. Ужо з таго, што мы пашырылі, тут вызвалілася даволі шмат радкоў. Давайте, можа, я наадварот колькі там месца яшчэ. Добра. Давайте-ка мы зменшым там занадта. Нешта вельмі. Я нават яшчэ менш зраблю, чым ён быў. Вось так прыкладна. 1600 пікселей. Купіць. Вось. Ідэальна у нас па памерах атрымаецца. Ну так, нават гульні з даволі доўгай назвай, як Героі Мяча і Магіі 4 змяшчаюцца зараз на экране, а такіх яны далёка не ўсе такія. Трошкі будзе накрываць, будзем сачыць за гэтым, спадзяюся, будзе лепей. Дупліканты пайшлі спаць, калі яны прачнуцца выключаць гэтыя две батарэйкі, бо яны нам трошкі, мне падаецца, яно падманвае ўсю сістэму. Лепей часцей будуць працаваць нашыя генератары. Так, мне патрэбны, як навука, мне патрэбны адзін з дэтэктараў крытараў. Крытар. Там было фідер, а мне патрэбны сэнсар, які ў мяне ўжо ёсць. Цудоўна. Камфорт жывёлак. Падводны форт. Цудоўнае месца для адпачынка для паку. Я жадаю сабе. У мяне ёсць жа гэтае даследаванне. Я магу яго рабіць жоўтенькае, так? Я не памятаю, што для яго патрэбна. Вось два сталы ёсць, а трэці... Як ён выглядае?
Навыдаецца, у мяне няма трэцяй штукі для даследавання станцыі. Суперкамп'ютер патрэбны. Выкарыстоўваю ваду. І толькі асабістыя дупліканты могуць ім карыстацца. А, не, пачакайце, гэта ён ёсць. Даследаванне матэрыялаў. Патрабуе метал апрацаваная у вялікай колькасці. Не падыдзе. На жаль, мы гэтую штуку... Не, мы не можам гэта даследаваць. Хацелася б, але нельга. Нам прыйдзецца яшчэ нашу індустрыю трошкі палепшыць, каб можна было гэтым займацца. Давайте возьмем гэта ракеты. Так, што яшчэ я магу? Фармакалогія, медыцына розная. Мне спатрэбіцца, вельмі карысна было бы заняцца канвеерамі. Гэта што? Ага, гэта для ракет спецыяльная штука, нам яна пакуль не актуальна. Аўтаматызацыя яшчэ пашыраная. Гэта нам пакуль таксама не спатрэбіцца. Паляпшэнне для жытла. Гучыць цудоўна, але пакуль не крытычна. Што-небудзь яшчэ важнае ёсць? Розныя тэмпературы. Вось, розныя сэнсары на тэмпературу і на газы. Давайте на газы возьмем вось гэтую штуку. Я же буду выкарыстоўваць ваду. Можа, я магу нейкую чаргу паставіць яшчэ воднае для трубы для вады. Мне падаецца, яна мне спатрэбіцца. Нават раней мне спатрэбіцца вось гэта, где дзесьці тут быў такі турбіны. Ё-маё, халера, мне спатрэбіцца да халеры ўсяго. Яшчэ даследаваць і даследаваць насамрэч. Канвееры, вось, розныя сістэмы пераключэння канвеера, і вось оно вельмі важнае для нашага развіцця, але яно немагчыма без гэтай тэхналогіі. Крытычная для нас тэхналогія вось гэтая турбіна паравая, бо на аснове яе можна будаваць вельмі карысную рэч. Я яшчэ пакажу сістэму з акватюнерам. Можна вельмі цудоўны ланцужок рабіць, які дазволіць выкарыстоўваць штосьці на высокай тэмпературы. Тое, што зараз, напрыклад, вельмі перагрэтае, мы зможам гэта выкарыстаць, таму што знойдзем спосаб, як ахалоджваць гэта і выкарыстоўваць яшчэ потым. Так, абесаліт яны прабурылі і пайшлі ўжо ў глыбіню. Мне спатрэбіцца яшчэ вось гэта. Тут у нас слізь гэтая. Лайм. Ось гэта можна таксама прыбраць, калі нехта з іх дабярэцца да гэтага. Ось тут. Не дацягнуцца, на жаль. Чаму б адразу тэлепорт да зямлі не даследаваць? Зямлі няма. На жаль, ім не пашанцавала. Раздзел было іх яшчэ да таго, як яны ўвогуле з'явіліся. Як я разумею, па сюжэту я магу зараз не мець рацыю ўвогуле. Гэта я вельмі дрэнна сачыў за сюжэтам. Раней была такая штука, што калі ты выбіраеш на паверхню, нават ролик быў на тэму таго, альбо гэта было ў трэйлеры, што яны, дупліканты, разумеюць тое, што ў іх не хапае. Насамрэч, яны думалі, што яны ў нейкім поясе астэроідаў. Але літаральна яны знаходзяцца каля планеты, сваёй планеты, магчыма, зямля. Вось. Якую раздзяўбала, і то бок самі дупліканты гэта не калонія дзесьці ў глыбокім космосе, якая павінна была там нешта даследаваць. Не, мэта гэтай калоніі гэта проста запрацаваў вось гэты друкарскі станок, гэты варштат, які пачаў раздрукоўваць дуплікантаў, і іх выжыванне гэта літаральна проста залежнасць поўная ад таго, што яны жывуць толькі дзякуючы таму, што гэта друкарка працуе. Дзякую вялікі. Так, брудная вада. Мы перабіраем. Я памятаю, мы знайшлі запасы бруднай вады, якія мы збіраліся выкарыстаць. Вось я бачу, яны ідуць у нас, заліваюцца вось сюды. Гэта цудоўна. Гэта значыць, што ў нас я зрабіў запасны план, я забыўся ўжо на яго. Гэта быў запасны план. Такім чынам мы тут збіраем брудную ваду яшчэ вось з гэтых рэзервуараў набярэм і адправім яе сабе сюды. Пасля чаго мы можам адправіць яе на нашу станцыю, дзе яна будзе прасейвацца і чысціцца і ператварацца ў чыстую ваду, якая ўжо будзе зліта ў наш рэзервуар. Узялася друкарка, хутчэй за ўсё яна была дзесьці гэты астэроід, у некаторым сэнсе гэта частка самой зямлі.
Ну, по типу мясцовай зямлі. Дупліканты, магчыма, не людзі. І, магчыма, тут увогуле цывілізацыя не людзей, халера яго ведае. Так што друкарка, я думаю, просто, ну, наступства іх цывілізацыі. Так, мы вызвалілі месца. Нам патрэбна 11, так? 11 і ў вышыню... Зараз я зазірну на скриншотик. Зноў жа перелічу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Добра, а ўверх 1, 2, 3... Не, лепей тут палічыць. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Не глыбокая адносна. Давайте вось тут і зробім. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. У мяне там ужо адаптаваны гэты самы моя схема. Вось. Належыць яна... Я не памятаю, дзе я падабраў. Не памятаю, ці адаптаваў я яе, ці выкарыстаў як ёсць. Але мяне цікавіла нейкі варыянт, дзе я мог бы захоўваць паку і, скажем так, іх можна грындзіць у некаторым сэнсе. Карыстацца тым, што гульня спрабуе расплодзіць паку вельмі актыўна. Бясконца, пакуль ёсць месца для іх. Такім чынам мы зробім рэзервуары, у якім будзе спецыяльнае месца, вось гэтая ніжняя частка, у куды мы літаральна складзем усіх паку, дзе яны будуць жыць сабе спакойненька пладзіцца, і будзе спецыяльнае месца, дзе яны будуць ужо, мы будзем адпраўляць іх спецыяльную яму, дзе, калі іх будзе занадта ў вялікім рэзервуары, яны будуць адпраўляцца лішнія, скажем так, будуць адпраўляцца ў гэтую паміральную яму, дзе мы іх карміць ужо не будзем. І яны будуць не такія шчаслівыя. Дзякуй вялікі, Арагана. Вось, пакуль што рыхтуем гэты рэзервуар. Яно яшчэ рассыпецца, хутчэй за ўсё. Я думаю, што можна яшчэ каля яго пабудаваць лесвіцу, пакуль можа спатрэбіцца. А ўнізе, каб яны маглі абысці яго, калі што, вось такое яшчэ прарубім. Пайшлі яны спаць. Ну, добра. Так, колькі яшчэ засталося? 37 цыклаў да гейзера, то бок запасаў вады пакуль вось што ёсць, будзем гэтым карыстацца. Я возьму, запушчу, можа, гэтую помпу. Я не ўпэўнены, ці будзе праблема ў мяне з электрычнасцю, калі я гэта зраблю. Ну давайте, можа, запусцім яе. Няхай пачынае адпраўляць уверх і перарабляць гэта ў чыстую. Нешта Twitch зноўку намяняў гэтых ботаў з меткай не атрымоўваюцца праз тэкставую каманду баніць. Тэкставую каманду. Ну добра, я проста націскаў праз гэты, ну, праз інтэрфейс Twitch'a. То бок не камандай, а просто націскаў на сам там мікрапрофіль. Мне падаецца, гэта з аднаго з дадаткаў твічоўскіх у мяне. Не ўпэўнена, што гэта дакладна на сам інтэрфейс самого Твіча. Там ёсць малаточак. Так, ёсць. Мы вычысцілі гэтую тэрыторыю. Зараз гэта будзе нашым сродкам асноўным ежы. Літаральна ўсё. Але ж, гэта ж не ўсё. Паку будуць есці, і нам патрэбна будзе зрабіць ферму, з якой мы будзем здабываць гэтую ежу для паку. Таму што ім патрэбна не толькі каб шмат, то бок гэта будзе эфектыўна. Мы будзем тое, што не вельмі карысна для нашых дуплікантаў, перарабляць у паку, ну, скажем так, перарабляць, карміць паку гэтым, а ўжо мяса паку значна больш карыснае для нашых дуплікантаў. Гэта мы будзем такім цыклам і карыстацца. Малаточак ё, але яго нельга баніць. Так, не трэба яго баніць. Гэта паветра, аксіліт працуе, але ж з паветрам у нас усё добра. Калі мы пабудавалі нашу гэтую сістэму, праблема ў прынцыпе знікла. Мяне бентэжыць толькі тое, што мы выкарыстоўваем актыўна вадарод. І вось вадарод можа скончыцца. Гэта можа быць рэальнай праблемай. Зараз у нас аўтаматычна, калі можна заўважыць, батарэйка калі скончыцца, аўтаматычна запусцяцца генератары. Оп,
яны пачалі працаваць і далей перадаваць электрычнасць усёй станцыі. На жаль, я шмат электрычнасці не трымаю, але неабходнасці няма, бо большасць электрычнасці зараз просто схавана вось у гэтым газе. Гэта і ёсць моя неперапрацаваная батарэйка яшчэ. Так, ну выглядае так, што я ў плюс не іду па гэтаму. Ну я ж і не запусціў гэты цыкл, яно зараз не выкарыстоўвае яго. Можа варта было бы, можа не зараз, а пазней узяць усё ж такі ўключыць яго на зусім. Але ж яно там будзе выкарыстоўваць ваду, якая ў мяне скончваецца. Ну так, мы не можам гэта сабе дазволіць зараз. Давайте, я думаю, я магу сабе зрабіць такую рэч. Тут шмат CO2, але не, гэта невялікая праблема. Тут шмат CO2 сабралося. Гэта не тое, каб нечым праблематычным зусім было, але калі вады набярэцца, яно выціснецца назад і выльецца ўніз, так што невялікая праблема. Так, у нас ёсць асноўны каркас. Гляджу на свой макет гэты. Мне спатрэбіцца тут блачок, там будуць дадатковыя дзверы. Каб лічыць гэта асабістым пакоем, там спецыяльна невялічкі дадатковы момант ёсць. Так, я могу лесвіцу тут поставить, хутчэй за ўсё не. Так, я возьму тут, поставлю дзверы, якія я разгарну на бок. Гэта спецыяльна мне патрэбна для таго, каб месца ўнізе палічылася бы пакоем асабістым. Бо інакш будзе ўспрымацца як адзіны пакой разам з пальміральнай ямай. А гэта значыць, што занадта шмат месца будзе, ну, паку будуць лічыць, што іх шмат зараз у гэты пэўны момант. Гэта не падыйдзе. Так. Вось так зробім. Унізе гэта будзе наш рэзервуар, у які мы зальем воду. Можна рукамі будзе заліць, альбо можна будзе выкарыстаць помпу. Не ўпэўнены, што канкрэтна нам спатрэбіцца больш. Так, тут можна таксама зрабіць вось так. Выхад тут з гэтага боку не вельмі патрэбны, але няхай будзе. У мяне ён там ёсць, бо быў прахадны збор. Што цікава, з гэтымі дзвярымі, якія вось так ляжаць на баку, ёсць яшчэ адзін карысны момант. Па іх могуць хадзіць дупліканты. Такім чынам яны могуць проста прабягаць далей, як быццам бы па падлозе. Ну вось, а калі патрэбна, яны могуць працаваць вось як люк. Бачыце? Узяў, заскокнуў і стаіць тут проста. Так, далей мне спатрэбіцца вось гэта. Мне спатрэбіцца яшчэ дастаткова месца зверху. У мяне чамусьці тут з запасам ёсць... Чамусьці я высока пабудаваў. Хутчэй за ўсё на гэта была прычына. Чамусьці я гэтыя дзверы не тут паставіў. Цікава, якая была моя мэта ў гэты момант. Але я нават заблакаваў тыя дзверы, каб доступу не было. Хутчэй за ўсё я... ну гэта хутчэй за ўсё частка проста іншая. Ну давайте, няхай будзе, буду паўтараць як малпа, што сам нарабіў раней. Карыстаемся вось так, бо яны ж потым не спусцяцца. І зраблю, мне падаецца, вось так месца павінна хапіць. Аксіліт я закрою такім чынам. Нічога, пакінем так. Піпсікі, з імі ўсё ў парадку. У мяне ёсць планы на піпсікаў, але на будучыню. Я планую для іх зрабіць цэлы рай піпсікавыя. Але для гэтага мне трэба знайсці для іх дрэвы, якія яны будуць есці. Бо гэта часовы толькі варыянт. Вось, гэта хоць якая ежа для іх. Але ў ідэале было бы знайсці біёму джунглей, і у ім павінна расці дрэва, якое мяне будзе цікавіць. Вось гэтае дрэва я і скарыстаю для піпсікаў, бо яны будуць аб'ядаць галінкі гэтага дрэва, і ім заўсёды будзе ежа. То бок яны проста могуць нічога не... Ну, я нічога не раблю, а ў піпсікаў заўсёды ёсць ежа. Ідэальны варыянт быў бы. Так, наш пакойчык наш для рыбцаў ёсць. Давайте, каб сюды вода не працякала, але паветра праходзіла. Я зрабіў такое ж у папярэдні раз. Але мэта зараз наступная, бо тут ёсць аксіліт, які бы я жадаў, каб ён усё яшчэ працягваў працаваць на мяне. Ось так зраблю. Так, ёсць. Нам тут спатрэбіцца даволі складаная сістэма.
Піп-садочак райскі. Так, такі і ёсць план. На жаль, я іх пакуль пакіну тут, бо сэнсу іх трымаць больш нельга. Яны выкарыстоўваюць ваду. Самі піпсікі ядуць вось гэтыя раслінкі, а гэтыя раслінкі ў сваю чаргу патрабуюць бруднай вады. Без бруднай вады я хутка тут застануся без піпсікаў, таму лепей мы гэта прытрымаем пакуль. Так, наконт бруднай вады давайте яшчэ дададзім сюды у резервуары гэты, каб было што перапампоўваць да паку далей. Цікава, вось, я выкарыстоўваю брудную ваду альбо не для свайго папярэдняга, бо у меня тут чорна-белы скриншот. Я не ўпэўнены, хутчэй за ўсё. Мне падаецца, гэта чыстая вада. Мне падаецца, гэта чыстая вада, каб я спецыяльна, каб не прыходзілася разбірацца з атручаным паветрам. З брудным паветрам. Так. Ну што, тады, у прынцыпе, можам паставіць тут спачатку помпу одну, якая будзе ручкамі, просто тут зальем крышачку вады. Гэта вось адзіная кропка гэтая і будзе нашай паміральнай ямай. Унізе будзе рэзервуар вялікі, зверху будзе вось маленечкі. Давайте у яго адправім. А ці могуць паку жыць у салёнай вадзе? Цікава. Давайте-ка хоць аднаго паку возьмем. Вось гэтага маленечкага. Кароткая інфармацыя, больш па паку. Глядзіце, які прыгажу. Так, яны могуць камфортны дыяпазон ад 0 до 60 градусаў, а жыць яны могуць пры мінус 20 і да 100 градусаў. То бок не тое, каб карысна. Але ці можа ў іх ёсць нейкія мутацыі, якія больш трапічны паку. Ён хутчэй за ўсё больш у цёплай вадзе. Так, з 30 до 80. І жыць можа з 10 до 100 градусаў. Добра. І Goldfish гэта з мінус 30 до 5. Ага, і можа жыць з мінус 50 до 25. Ну мы хутчэй за ўсё не ўтрымаем там тэмпературу у паміж, ну вось, мінусавую такую ад мінус 30 до 5. Гэта даволі вузкі дыяпазон, які будзе абгрывацца навокал. Ёсць нейкія плюсы. 1000 калорый ежы на яго прыходзіцца. Можна карміць яго розным насеннем, як і папярэдніх. Так жа сама. Так. Перарабляе ваду, брудную ў чыстую. Што, у прынцыпе, не тое, каб неабходна, бо мы самі з гэтым разбярэмся. Калі спатрэбіцца, мы можам спецыяльную ферму зрабіць паку, якія будуць займацца... Так, ежа з іх прыкладна аднолькава, так? Роўна столькі ж. Так, мяса аднолькавая колькасць. Тэарэтычна мы можам развесці вось гэтых спецыяльных паку і перарабляць ваду праз іх, то бок не карыстаючыся спецыяльным апаратам. Гэта будзе больш экалагічна, чым ганяць тут электрычнасць яшчэ. Мне падаецца, электрычнасць патрэбна на яго. Так, і пясочак спатрэбіцца. Яны абодва не бясконцыя, на жаль. Так, можна было бы такую калонію зрабіць, але мы гэтым займемся, калі у нас будзе вольны час, таму што трэба будзе падтрымліваць вельмі нізкую, ну даволі нізкую тэмпературу ад мінус 30 до 5. Гэта не вельмі зручна. На жаль, у салёнай вадзе, я так разумею, яны не жывуць. Так, я маю рацыю ці не? Тут напісана, не? Не напісана, мне падаецца. Якая вада? Адзнакі ніяка няма? Угу. Могуць жыць у любой вадкасці, такая як вада альбо атручаная вада. Любая вадкасць? То бок я іх літаральна магу трымаць просто хоць у расплаўленым... ну расплаўлены метал просто перагрэецца. Ну, спаліць іх нахрен. Цікава, цікава. Ну добра, гэта цудоўна. Толькі я буду тады просто ваду выкарыстоўваць. Так. Звычайная вада. Сюды, калі ласка. Будзе смажаны паку. Так вельмі імгненна смажаны паку, я нават скажу. Вельмі раптоўна смажаны. Я скарыстаюсь потым піпсікамі для таго, каб зрабіць сабе спецыяльную ферму вельмі асабістага напрамку. Гэта цікава. Зараз трэба не ўсё выкапаць, на жаль.
Таму што я планую сабе падрыхтаваць глебу, на якой будзе расці раслінкі, якія будуць дзікія, а піпсікі маюць такую магчымасць, каб высаджваць так, аўтоботл, калі ласка, сюды, вось гэта. Піпсікі маюць асабістасць, якой няма і якую аніяк не атрымаць, акрамя каб праз іх. Усе раслінкі, якія, давайте, напрыклад, возьму, ёсць раслінкі дзікія. Вось, напрыклад, вось гэтая раслінка зараз, яна сама па сабе. І вось гэтая раслінка, яна сама па сабе. Яны дзікія і ніякага дагляду не патрабляюць. Не патрабуюць. Вітаю, Вулчара. Гэтыя раслінкі дзікія, і такім чынам яны не залежаць ад мяне, а ніякім чынам. То бок яны могуць сабе там існаваць, і ўсё ў іх будзе ў парадку. Галоўнае, каб тэмпература і асяроддзе проста падыходзіла, але для свайго росту яны не патрабуюць рэсурса, і гэта вельмі важна. Справа ў тым, што калі іх выкапаць і пасадзіць па новай, яны ўжо будуць не дзікімі, а іх трэба саджаць у спецыяльныя вось кантэйнеры такія. Напрыклад, як вось гэтыя, альбо ў гаршок нейкія. Ну, нешта прыходзіцца рабіць з гэтым. Пасля гэтага яны пачынаюць патрабаваць рэсурс. Напрыклад, гэтыя патрабуюць брудную ваду. Дагэтуль яны не патрабавалі, калі былі дзікімі. Што могуць рабіць піпсікі? Яны могуць, гэта адзіны спосаб, як пасадзіць штосьці дзікае. Яны бяруць раслінкі, ну не раслінкі, а насенне, бяруць яго і закапваюць яго ў зямлю, калі ў іх ёсць такая магчымасць. Закапваюць у зямлю і потым з гэтага вырастаюць паўнавартасная раслінка дзікая, што мне спатрэбіцца. Але абы якая зямля таксама не падыдзе. Мне патрэбна, каб быў блачок, вось як такі, на якім гэта можна будзе вырошчваць. Таму зараз мы не будзем спяшацца выкопваць гэтую частку ўсё. Мы можам нейкай з яе скарыстацца і высадзіць сабе невялічкую ферму. Мне падаецца, вось у гэтай зямлі, хутчэй за ўсё, мы і пасадзім невялічкую ферму спецыяльна для нашых паку, каб яна не патрабавала гэтай ферма такім чынам. Калі мы рассадзім дзікую ферму, нягледзячы на тое, што ежы з яе будзе менш, але яна будзе ні за што, яна будзе проста бескаштоўная. Цудоўны варыянт, так? Так. Трошкі вады мы сюды налілі. Я выкарыстаў даволі шмат у папярэдні раз, таму дазволю ім заліваць далей. Хутчэй за ўсё ціск нейкі патрэбны спецыяльны, каб паку не вырашылі выплыць адсюль. Не хапае станцыі для даследаванняў. Давайте пабудуем. Гэта спецыяльная вось гэтая станцыя, на якую у мяне, хутчэй за ўсё, ні халеры не хопіць матэрыялаў. Апрацаваны метал 400 кілаграмаў, ні халера сабе. Давайте вось гэта мне спатрэбіцца, давайте сотню. 99, няхай вось гэта зробіць. Мы што зараз робім? Мы спрабуем зрабіць спецыяльную паміральную ямку для паку. І яны будуць тут жыць і паміраць у ёй. Вось такой пазітыў. Мы аўтаматызуем яшчэ гэтую штуку. Такім чынам у нас будуць забіраць, ну гэта будзе аўтаматычны канвеер смерці, такая вось цудоўная рэч, дзе будуць вырошчвацца паку і будуць перасоўвацца ў спецыяльнае месца, дзе яны будуць пакрыху паміраць з голаду. Гэта займе пэўны час, але зробіць нам бясконцы прыбытак ежы. Да гэтага гейзера засталося яшчэ 34 цыкла, мы можам яго не чакаць нават. Тут ім не хапіла трошачкі, каб разбурыць. Не дацягваюцца. Дзе там хто-небудзь? Хто-небудзь жадае гэтым заняцца, не? Мне падаецца, вось гэта бяжыць для таго, каб дабудаваць гэту лесвіцу. Не, ён толькі займаецца дастаўкай. О, вы паглядзіце маленькі паку. Я магу яго забраць і перасадзіць? Перасунуць на... Вось сюды. Хто-небудзь, калі ласка, займіцеся гэтым. Там маленькі паку зараз просто задых... Не, навошта? Навошта? І у яго ж тут будзе месца яшчэ. Не перасоўвайце, няхай будзе. Зараз яго залье, у яго будзе свая вадзічка. Вось, вы глядзіце басейн які. Оу. Мне падаецца, я трошкі не пралічыў. Не. Халера. Так. Залілася ў чыстую ваду наша брудная. Не, хопіць хадзіць там. Не адчыніце дзверы, зачыніце назад.
Зараз яны прыбяруць. Мне пашчасціла, што тут не шмат вады вылілася. Мне падаецца, яны змогуць прыбраць яе пад вадою. Нагадваю, гэта дзівосна выглядае, але давайте я трошачкі патлумачу. Мне патрэбна вадкасць. Бачыце, па вадкасці. Ёсць адзіны квадрат, гэты тайл, з бруднай вадою. Усё астатняе ў нас чыстая вада. Справа ў тым, што гэтая брудная вада у сваім блоке, яна можа тут знаходзіцца толькі адзін у гульне па яе рухавіку. У адным блоке можа знаходзіцца толькі адзін тып матэрыялу. То бок, напрыклад, брудная вада знаходзіцца сярод чыстай вады, і яна будзе займаць цэлы блок цалкам. Нягледзячы на тое, як бы анімацыя не выглядала, яна ўсё роўна роўненька там займае. Тэхнічна там 4 літра гэтай брудной вады. Яе ўсё яшчэ магчыма выцерці з падлогі. Што зараз і адбудзецца? Яна пад вадою выцерла гэта з падлогі і забрала ў бутэльку. То бок па логіцы... Эй, куды? Стой! Па логіцы гульні гэта ўсё... Ды хопіць ужо. Халера. Яно яшчэ ўсё не расцяклося дастаткова. Так. Ну там яшчэ будзе, што паўціраць. А давайте вы прыбярэце яшчэ вось тут, калі ласка. То яно ўсё расцікаецца адтуль. Во, вы паглядзіце, Паку ўжо перасунуліся тут, і вось гэты маленечкі, ён тут здаволена плавае. Усё добра. Мы зноў іх забіраем ваду, але гэта часова толькі. Тут ёсць насамрэч яшчэ месца, куды нам пакапаць. Давайте вось так зробім. Там унізе гейзер, трэба быць асцярожным, каб не раскапаць і гейзер. Так, я ідэальна зрабіў. Не будзем гейзер толькі заліваць. Бачу яшчэ трошкі бруднай вады. Ёсць. Так, з гэтым мы залілі. Неблага, так, там 400 кілаграмаў, але мне падаецца, спатрэбіцца больш. Давайте яшчэ дадзім яму заліць поўнасцю, бо мне падаецца, патрэбны пэўны ціск. Бо я заліў поўны куб у сваёй папярэдняй калоніі. Для аўтаматызацыі. Зараз буду пакрыху... Вярну аўтаматызацыю, як яна была. Мне спатрэбіцца. Аўтаматызацыя там не складаная адносна, але сістэма канвейераў нам зараз тэхналогіі такую пабудаваць не дазваляюць. Так, я бачу. Давайте паглядзім, што ў мяне ёсць увогуле. Так, аўтаматызацыя гэта ты? Не. А дзе ў мяне вось дастаўка? Мне спатрэбіцца куды высыпаць Паку вось гэта і куды забіраць, мне падаецца, не памятаю, чым была ідэя. Гэта дастаўка яек, наколькі памятаю, была такая. Спецыяльна ў вугал. У куце тут будзе. Каб я памятаў, як гэта працуем. Калі што, зазірнем у маю папярэднюю калонію і адтуль забярэм рэцэпт. Ідэю ўсё. Спецыяльныя тайлы, якія дазволяць. Можа іх у апошні момант. Давайте іх у апошні момант. Наколькі памятаю, гэта спецыяльная... А чаму? Ага, інжынеры патрэбныя. А які б інжынер нам патрэбны? У нас не хапае чалавека, які быў бы свядомы у інжынерыі. Як так? Як мы дажылі да такога і нічога з гэтым не зрабілі. Так. Інжынеры. Перанос. Вось. Гэтаму чалавеку падабаецца інжынерная справа. Можа, ёсць хтосьці яшчэ? Ён умее, але яму гэта не падабаецца. Давайте не будзем яго тады заставляць. У нас ёсць вось гэты хлопча. І ён будзе неблагім інжынерам. Плюс яму яшчэ і падабаецца гэтая справа. Будзем карыстацца гэтым. Можам жа яшчэ што-небудзь раздрукаваць. Калі ласка, вось гэты касцюм. Апранем яго на кагосьці. Вось ты, чорны прынц. Так,
Так, перапампоўка вады ідзе добра. Мы тут яшчэ пашырылі. Тут у нас гейзер CO2, які нам, хутчэй за ўсё, не спатрэбіцца, але CO2 мае сваю карысць. Яго можна выкарыстоўваць як вельмі таннае паліва для ракет, ну, для вельмі простенькай ракеты. На жаль, яно настолькі слабенькая ракета будзе, што карысці ад гэтага будзе амаль ніякай, бо нічога мы цяжкага на ёй і не ўвязем. Там толькі базавае даследаванне нейкае наваколля падыдзе. Давайте я для абароны гэтага я зраблю спецыяльна вось так. Адзін блачок дадам, які будзе бараніць мяне ад патопаў. І вось тут яшчэ. Каб не залівала нас. Станцыя даследаванняў. Я па краху павінен здабываць тут яшчэ рэсурсы. Яна чысціць. І хопіць у мяне ўжо зараз на станцыю, не? Хопіць, вы паглядзіце. Яна патрабуе радыяцыю, так? Халера. Гэта будзе складана. Нам спатрэбіцца, каб даследаваць тое, што мне патрэбна, каб скончыць з калоніяй паку, ну, вось гэтай паміральнай ямай. Мне патрэбна будзе зрабіць рэч, у якой можна будзе, як бы это патлумачыць, радыактыўнае даследаванне рабіць, але гэта свая асабістая гісторыя. Шкада, што ў дуплікантаў няма нейкай маленечкай персанальнай гісторыі. Шкада трошачкі, так. Але гульня трошкі не пра гэта. Гульня пра сістэмы. Спачатку яна проста пра выжыванне калоніі, але чым глыбей у яе закапвацца, можна ўсё больш глыбей і глыбей паглыбляцца ў сістэмы, якія ёсць у гульне. Сістэм тут да халеры. Чаму ўсё яшчэ нельга? Мехатронікс інжынер. То бок, таго не хапае ўзроўня, ё-маё. Так, вось, мехатроніксы. І гэта патрэбна яго перанос яшчэ, вось гэта, і толькі потым ён, ё-маё, ён жа будзе незадаволены так сваім жыццём. Вось. Трошкі ёсць праблемка. Это будзе літаральна трошкі больш, чым ён можа пацягнуць. Там мы атрымаем персанажа са стрэсам. І не тое, каб шмат я магу з гэтым зрабіць. Так, што у нас па ежа? Ежа трошкі менш ужо, знізілася, у нас было 46 тысяч кілакалорый, зараз засталося 33 тысячи кілакалорый запасаў ежы. Выраб не патрэбны, але можа неяк... Давайте падымем ім настрой. Ведаеце як? Мы наробім ім розных упрыгожванняў. Я возьму, у мяне можа нават тэхналогія на гэта. Не, тэхналогіі няма, ёсць невялічкія ўпрыгожванні, але іх недастаткова. Давайте спецыяльна высокая культура, вось гэта. Металічны блок, ё-маё. Вось. Гэта нам спатрэбіцца, будзем рабіць упрыгожванні, якія будуць трошкі цешыць нашых дуплікантаў. На жаль, тут месца ў нас не тое, каб шмат, мы можа пару толькі малюнкаў сюды вапхнем, але мастацтва будзе зараз проста праз усе бакі. Хутчэй за ўсё гэта будзе адзін малюнак, яны яшчэ даследуюць гэта, я гэтым не займаўся. Вось падзакінуў трошкі. Але калі яна вызначыць, там ёсць рознага памера малюнкі, ёсць розныя статуі. Мы вызначаем, проста гаворым, рабі статую, а ў залежнасці ад магчымасцей нашых дуплікантаў будзе зроблена рознай якасці статуі, малюнкі альбо яшчэ што-небудзь рознае ўпрыгожванне. Можна развесіць вось тут у іх пакоях нешта таксама прыгожае. Калі яны бавяць час у пакоях, дзе высокі дэкор, то бок усё прыгожанька, гэта падвышае ім настрой. Ці ёсць у мяне нешта... Вось дакладна, вось фурнітура, мне падаецца. Вось он, скульптарскі блок. Можна раслінку падвесці у іх у пакоях, што таксама няблага. Цікава, за яе патрэбна назіраць, альбо гэта проста будзе працаваць як фурнітура, бо вады я зараз сабе дазволіць не магу. Так. Можна пасадзіць адну раслінку праз насенне. То бок я магу яшчэ абраць што? Хутчэй за ўсё там будзе лімітаваная колькасць. Давайте одну такую подвесім пакуль у гэтым пакоі, вось, напрыклад.
Праверым, як яна працуе. Мне падаецца, альбо вады накапліваецца зараз больш, чым траціцца. Давайте тады выключым гэты будынак і будзем спадзявацца, што ў гэтага будзе хапаць зверху. Бо яны не варта ім таптацца па вадзе, мачыць ногі. Так, у нас працуе добра і кафетэрый наш працуе, туалеты добра працуе, зараз назіраю. Цудоўненька. Так, бруднай вады тут накапліваецца. Гэта пазітыўна насамрэч, бо яна перарабляецца ў чыстую ваду. На жаль, не так хутка, як яна пампуецца, але гэтага будзе дастаткова. Гэта ўсё роўна мы ідзем у плюс. Так, мы працягнем. Да гейзера мы павінны працягнуць 31 цыкл да запуска гейзера. Я спадзяюся, тут у нас ніякіх памылак таксама няма, і яно запрацуе і выратуе нас. Мне падаецца, гэтая помпа... Я аўтаматызаваў яе добра. А, яна паказана, што яна не будзе працаваць. Я толькі не разумею, яна будзе... Яна зараз выкарыстоўвае энергію, альбо не? Хутчэй не. Так, жалеза у нас накапілася. Я думаю, што трэба пасачыць, колькі ў мяне ўвогуле гэтага Cuddle Pip. Вы паглядзіце, у мяне з'явілася невялічкая мутацыя піпса. Гэтая яйка належыць Cuddle Pip. Cuddle гэта як яны? Блін, пан з ангельскага перакласці. Абдымашкавы, карацей, піпс. Ён яшчэ расце, ён яшчэ вырасце не хутка, яшчэ спатрэбіцца прыкладна 10 цыклаў, займе пэўны час. Нават не 10, можа нават 20 цыклаў. Так што гэта займе пэўны час, але у нас будзе асабістая мутацыя піпса. Ружовенькі. Дайце-ка пагляджу, як ён выглядае, калі вырасце. А чаму ў базе няма? Няма ў мяне, карацей, на яго інфармацыі чамусьці, што дзіўна. Ну так. Як так? У сэнсе. А, вось яны, ружовенькія, вось такія. Ужасненькія. Ёсць яшчэ нейкія мутацыі? Не, толькі такія бачу. Так, у піпсаў толькі два варыянты. Стандартны і вось Cuddle Pip. Вось гэта ружовенькія. Кім ён будзе абдымацца, я так разумею, з усімі. Там не указана. Дакладна. Тут пакрыху наша тэрыторыя неяк пачынае дзівосна выглядаць. Тут незразумелы кавалак зямлі. Давайте яго пакуль пакінем, але можам варта ўжо пакрыху замяняць проста на свае сцены. Гэта мы дабудаваць не можам, бо ў нас не хапае тэхналогіі і не хапае яшчэ ну там гэтых самых досведу у нашых. Мне спатрэбіцца вось прыкладна вось такая рэч. Каб я памятаў, як яно... ну гэта проста перакладчык туды. Прыкладна так. Тут павінен быць у нас пераход. Мне падаецца, вось гэта было лішняе. Адмяніць. Дзе ён наш далей? Вось так перахаднік. І, у прынцыпе, ну ўсё, вось так яшчэ павінна выйсці. Калі я правільна памятаю. Ну так, яно павінна так выйсці. Вось, усё гэта пабудаваць мы не можам, бо ў нас не хапае досведу на гэта. Я магу адразу частку гэтай сістэмы пабудаваць, то што магу. На жаль, не ўсё. Вось такім чынам і вось такім чынам. Калі дабудуем, я разбяруся, як гэта працуе, я вам патлумачу, бо зараз я сам спрабую згадаць, у чым была ідэя. Памятаю, што тут быў дэтэктар яшчэ... Дастаўка, сэнсары мне патрэбны аўтамат. Вось. Ну, яго можна тут паставіць. Гэта будзе сэнсарам нашым.
Няхай займецца, калі пабудуюць, то прасцей будзе патлумачыць, бо будзе відавочна. Яна вельмі упакованая сістэма, калі б яна была большая па памерах, то было б некаторыя рэчы больш відавочна, але зараз нам перашкаджаюць літаральна з-за таго, што яна яшчэ самага галоўнага кампанента ў яе не хапае, на жаль. Так, упрыгожванне. Давайте займемся імі. Упрыгожванне нам патрэбна фурнітура і зробім высокае мастацтва. Вось тут у нас будзе малюнак. Вось такі здаравенны. Спецыяльнае яшчэ упрыгожванне у куточак. І вось у гэты. Вось так. Потым яшчэ паставім спецыяльную вялікую статую вось сюды. І вапхнем, мы же чым прыгажосці шмат не бывае, правильно? Таму мы херякнем яшчэ вось тут малюначак. Цудоўна. Можа нават яшчэ адзін вось дзе там. Чым больш прыгажосці, тым лепей, правильно? Вось так. Адкуль бралася ідэя? Гульня падказвала, ці ёй нейкія энцыклапедыі. Інтэрнета хапае, але гульня з цягам часу, чым скажем так, я пачынаў гуляць, калі яна яшчэ была ў раннім доступе, і яна пакрыху развівалася, і пасля выхаду яна ўсё яшчэ працягвае пашырацца, і у яе з цягам часу шматлікія дызайны і падыходы да таго, як у яе гуляць, яны моцна змяніліся. Вось. Некаторыя рэчы, вось гэтыя, напрыклад, спецыяльную паміральную яму для паку я падглядзеў у інтэрнэце дзесьці, хутчэй за ўсё на ютубе дзесьці. Вось. Ідэю з акватюнерам я рабіў, але вельмі базава. Ну, я, на жаль, яе паказаць не магу. Это вельмі важная штука, бо чым пазней у гульню, тым складаней становіцца з гэтым. Вось такі дызайн у мяне быў падобны, але у яго не... Ну, вось, напрыклад, гэта яшчэ адна такая складаная сістэма упакаваная. Як апынулася, гэта самая эфектыўная. Падобныя схемы я прыдумываў сам, але не ўсе з іх, вось гэты падыход, падзяленне вады, ну, то бок падзяленне газаў, давайте я пакажу яшчэ раз. Вось гэта раздзяленне газаў, якое не патрабуе аніякай дадатковай электрычнасці, вось да гэтага я не дадумаўся. То бок канкрэтная ідэя падзялення, што можна вадою раздзяліць на два газы без патрабавання дадатковага фільтра нейкага, таму што вы можаце пампаваць, напрыклад, усё паветра, любы газ, які ёсць у пакоі, і раздзяляць яго на два сховішча. Вось гэтага я не дадумаўся зрабіць, што можна было зрабіць вось такім вось невялічкім хакам у механікі гульні, але распрацоўшчыкі ведаюць дакладна пра гэтыя штукі, і нават калі яны працуюць не так, як чакалася, скажем так, яны выпраўляюць. То бок распрацоўшчыкі самі сочаць, каб вось такія рэчы былі магчымы ўвогуле. Вось, бо гэта трошкі незвычайная. Ідэя з паку не новая, але гэта самы укампанаваны дызайн, які я знайшоў. То бок таксама была такая ідэя яшчэ даўно, калі толькі яшчэ ў раннім доступе. Ідэя таго, што ты можаш пладзіць жывёлак у адным месцы, перасоўваць у іншае, там, дзе яны будуць пакрыху паміраць без ежы. То бок ты корміш толькі тых, хто зараз у пэўны момант растуць. І такім чынам у цябе ёсць прыбытак па ежы. Вось, ты не чакаеш, калі яны састалеюць, скажем так. Можна, я пачынаў яшчэ з таго, што чакаў проста пакуль яны састалеюць, але гэта займае вельмі шмат часу і шмат ежы на іх сыходзіць. Вось, таму гэта не толькі зусім эфектыўна. Вось. Некаторыя рэчы, шмат чаго можна падчапіць з вось гэтай бібліятэкі сваёй унутранай. Яна падказвае літаральна, што і ва што перапрацоўваецца. Напрыклад, вось піпсы, я жадаю, каб яны елі вось гэтае дрэва, Arbor Tree. Яны будуць яго есці, і яно, як дрэўка такое, з яго проста растуць галінкі ў бакі, і яны будуць аб'ядаць толькі гэтыя галінкі. Замест гэтага мы атрымліваем сабе, калі мы пасадзім гэтыя дрэвы гэтымі жа піпсамі, гэта атрымаецца ідэальны варыянт. У нас бясконца растучыя дрэвы, якія піпсы ядуць, яны нічога не патрабуюць. Самі піпсы будуць за гэта какаць глебай, якая у нас у пэўны момант скончыцца. Вельмі не хутка, там дзесьці у позніх этапах гульні, але у нас будзе запасы такім чынам глебы, і яшчэ у нас піпсікі ж таксама паміраюць час ад часу. Уже са сталасці у нас не будзе такога, што будзе яўна паміральная для піпсікаў. І з іх будзе таксама мяса, то бок у нас будзе такая ферма, на якой яны будуць расці, есці і цудоўна адпачываць.
Так, нехта у нас ёсць, ніхто не збіраецца гэтым займацца. У нас ёсць нейкія спецыялісты спецыяльна, хто жадае памаляваць. Ёсць ли у нас... Так. Фундаменталіст па мастацтву. У нас няма нікога, хто меў бы досвед у гэтым. І хутчэй за ўсё, мы можам такім чынам атрымаць сабе тых, хто будзе вельмі задаволены. Давайте, можа, надышоў час спецыяльна для дупліканта, які будзе займацца толькі мастацтвам. Сярод гэтых я не бачу такога, таму пачакаем наступных. Тут у нас ёсць лёд. А навошта мне лёд? 4 кілаграмы. Гэта вада, але ёсць ідэя, у мяне ёсць ідэя. Мы зараз зрабілі лёд, ну там вадзічку. Так, мы зрабілі сабе, раздрукавалі лёд. Яго мы зараз выкарыстаем у цікавую рэч. Мы возьмем і зробім з яго статую. Можа нават некалькі. Вось так, зробім. Зноў жа ўпрыгожванні. Ледзяны блок. Вось так, вось так, вось так і вось так. Ідэя якая? Гэта лёд, які я раздрукаваў. Ён зараз на тэмпературы мінус 40. І будзе даволі доўга яшчэ нагрывацца. Праблема толькі ў тым, што калі ён ўсё ж такі будзе скончаны, то бок калі ён разагрэецца, ён раптоўна ператварыцца ў даволі вялікую колькасць вады. Нам трэба з гэтым нешта зрабіць, і ў ідэале, каб гэтая вада апынулася ў нашым сховішчы. Там просты варыянт для нас гэта пабудаваць вось такое прыгожванне, якое пачынае ахалоджваць наваколле, як можна пабачыць. Яно пакрыху зелянее тут. Будзем карыстацца ім, каб пабудаваць, яшчэ мы можам сабе дазволіць адно. Цудоўна. Яны сабе будуць будаваць гэтыя статуі, блокі. Хтосьці зробіць. Чакаем, пакуль у нас яшчэ з'явіцца дуплікант, які бы гатоў быў бы памаляваць, а то няма ў нас такога, на жаль. Яны могуць хутчэй за ўсё, але якасць будзе такая сабе, лепей пачакаем. Можна, пакуль яны чакаюць усё роўна, мы яшчэ даследаванні паробім нейкія, якія можам сабе дазволіць. Вось гэта, напрыклад. Занадта шмат мне патрэбна для паку, а самая праблема у мяне у новай станцыі з радыяцыяй. Станцыя з радыяцыяй. Нам спатрэбіцца спецыяльнае месца, у якім мы будзем займацца гэтымі даследаваннямі. Я жадаю, каб гэта было бяспечнае месца, не вельмі блізка да жытла маіх гэтых самых дуплікантаў. Бо мы ж не жадаем, каб іх радыацыя, яны ад радыацыі захварэлі, правильно? Давайте знойдзем нейкае, вось падбіраю месца, якое было бы добрым. Тут, хутчэй за ўсё, я просто пабудую. Вось так. Не так. Няхай будзе тут лесвіца. Блін, гэта будзе прабівацца літаральна праз блокі, якія я разлічваў, што будуць у нас працаваць як там, дзе мы будзем вырошчваць увогуле. Так. Тады. Ну, у гэтым камяні, хутчэй за ўсё, нічога не будзе расці. Таму мы зробім тут наш невялічкі зноў эйрлок, шлюз наш, які будзе не прапускаць паветра. І вось тут будзем далей уверх ісці. Я пашукаю сабе месца спецыяльна для радыактыўных даследаванняў. Лабараторыю трошкі ў баку зробім. Хтосьці гэтым займецца. Я думаю, зраблю яе не тое, каб супер далёка, але ж можа вось гэтае месца ў любым... тут можа быць ферма ў нас апынуцца, так? Трэба знайсці ідэальнае падыходзячае. Вось, насамрэч, вось гэта было бы, мне падаецца. Тут таксама глеба ёсць, да, халера? Давайте вось так. Вось у гэтым месцы лабараторыю і зробім. На гэтым месцы і спынімся. З лабараторыі будзе цікава, бо патрэбна будзе месца, дзе можна бяспечна даследаваць і выкарыстоўваць уран, які ў нас пашанцавала ёсць літаральна амаль на самой базе. Толькі як бы так прыдумаць, каб нашыя цудоўныя дупліканты шмат радыяцыі не атрымалі сабе. Бо тут, ну так.
трошки небяспечна. Яно насамрэч магло быць горш. Калі мы раскапаем яе, хутчэй за ўсё, радыацыя будзе значна больш. Гаворыць, што недастатковы выраб кіслароду. Ну, блин, у нас там такія запасы кіслароду ёсць. Вось, 825 кілаграмаў. 827. Мы столькі не выкарыстоўваем. У нас хутчэй скончыцца вадарод. У нас патэнцыяльны крызіс ёсць. Трошачкі заўважаецца. У нас няма вырабу вадароду. Зараз ён увогуле выключаны. Бо я эканомлю ваду. Мне патрэбна вада, каб яе хапала на ежу і астатнія справы ўвогуле дуплікантаў. Насамрэч, можна было бы запусціць зараз здабычу гэтага самага. Так, тофу... Чаго тофу ідзе? Не, гэта няхай не будуць кранаць. Вось гэта няхай робіць. Калі ёсць магчымасць. У нас будзе недахоп вадароду, а вадарод гэта асноўны зараз сродак нашай электрычнасці. Мы з яе мы выкарыстоўваем, расшчапляем ваду на вадарод і кісларод. Далей выкарыстоўваем вадарод у нашых генератарах, каб зараджаць літаральна ўсё на нашай базе. Калі ён скончыцца, то нам трошачкі кабзда. То бок мы залежым ад вады. О, і калі паглядзець, адна з статуй амаль ужо ахладзілася да падыходзячай тэмпературы. Можна паглядзець, як яна аддае тэмпературу на навокал увогуле у паветра. Калі ён дастаткова ахладзіцца, а адна з іх ужо мінус 5 градусаў, ей патрэбна 10 плюс некалькі плюс 3, мне падаецца, альбо плюс 5, калі яна проста раптоўна увесь блок разваліцца і выцячэ ўніз у рэзервуар. Я спецыяльна пад імі пабудаваў такія блачкі, якія прапускаюць і паветра, і ваду. А гэта што ў нас? Камп'ютар. Ага, добра. А што гэта за люксаматик? Гэта спецыяльны эксперымент, які быў зроблены для даследавання магчымых эвалюцыйных дынамік крытараў, ну то бок мелкіх жывёлак розных. Калі ў яго будзе дастаткова даных, ён можа быць вельмі карысным для генетычнай маніпуляцыі. Добра, я нешта такога не памятаю. Няблагам. Так, яны пакраху капаюць нашае месца. Я спецыяльна абмяжую гэту лабараторыю з усіх бакоў, бо я не жадаю, каб мы атрымлівалі звонку металам іх не будзем. Не, метал занадта дорага будзе. Зробім спецыяльную лабараторыю, але базава. То бок я памятаю, што я рабіў нешта падобнае на... Трэба прадумаць яшчэ. Станцыю нам спатрэбіцца. Можа, нават для гэтага прыйдзецца рабіць спецыяльна станцыю, тут свой генератар заводзіць. Я вось зараз задумаўся. Бо інакш электрычнасць далёка весці. Прасцей проста сюды запампаваць вадарод. Так і зробім, давайте. Я пабудую проста, скажем так, пакой спецыяльны. Калі што, я яго змяню. Тут у нас няхай будзе яшчэ аксіліт, невялічкі доступ да паветра. Расплавіла будынак, у сэнсе? Не, ўсё добра, гэта наша вада. Наш ледзяны блок зараз расплавіўся, гэта няблага. Яшчэ адзін гатовы таксама. Калі паглядзець, то тэмпература павінна была ўпасць нават у рэзервуары. Там ось злева знізу бачна розніцу, трошкі халадней, чым у астатнім. Гэта мінус 2 градусы, гэта мінус 12, мінус 9. Ну, трошкі ахалоджваць будзе, бо калі паглядзець, то мы пампуем гэтую ваду з даволі цёплага месца. У нас хоць і няма праблемы зараз ва ўсёй калоніі, але пакрыху бачны нагрэв ёсць. У асабістасці ў індустрыяльным блоке. Вось тут самая непрыемнасць адбываецца. У мяне ёсць на гэта рашэнне, як толькі запусціцца гейзер, ён нам і ахалодзіць усё. 26 цыклаў да запуска гейзера. О, мы можам пасадзіць сюды раслінку. Давайте абярэм дэкор. Наколькі ён дэкор паляпшае. А я не бачу, колькі дэкора ён дае.
Ну, у нас не толькі шмат розных раслінак, вось гэтых раслінак у нас больш за ўсё, давайте яе пасадзім. Будзе ўпрыгожванне. Гэта так і не скончана, бо няма каму заняцца. Чакаем яшчэ і на друкарку. Зараз можна проста адпачыць, бо мы нікуды не спяшаемся. Зараз самае галоўнае... О, як нам наш піпсік? Піпсік 27% інкубацыі, чакаем яго. Вось гэта можна раскапаць далей. Аксіліт не кранаем, бо хутка спатрэбіцца. О, тут яшчэ ёсць запасы. Цудоўна. А я туды наверх планую правесці вадароду. Гэта будзе даволі доўгая труба такая. Як бы яе так... Ну так, давайте правядзем яе. Яна будзе не абавязковай, то бок апошняй... Ой, не то я націснуў. Яна будзе з найніжшым прыярытэтам, то бок я буду выкарыстоўваць толькі той вадарод, які ўжо не патрэбны. То бок у самай апошняй, вось ён ідзе зараз адсюль і далей. Ён пойдзе вось сюды. Я выпушчу яго так. І пацягнулі на самы-самы верх. Я думаю, у прынцыпе я магу яго і... Тут масточак нам спатрэбіцца. Пацягваем далей. Мне хутчэй за ўсё спатрэбіцца правесці яшчэ і паветра туды пазней. Зараз у гэтым неабходнасці няма. Я возьму сюды, давяду і паставім генератор яшчэ дадатковы. Дзе наша станцыя электрычнасць? Тут будзе дадатковы генератор вадароду. Ось так. Ёсць. Каб ім было прасцей працаваць, можа варта будзе пабудаваць яшчэ лесвіцу адну. Давайте вось так. Гэта не патрэбна. Ось так. Трошки каб дацягнуцца даверху. Калі яна скончыць тут выкапваць усё, то я збіраюся паставіць тут яшчэ даследуючую станцыю. Магчыма, гэта будзе небяспечнае месца для таго, каб знаходзіцца доўга, каб пад радыяцыю не трапіць. І я думаю, што я тады раней у сваёй калоніі папярэдняй рабіў спецыяльнае месца, якое прадукавала радыяцыю, збірала яе і толькі потым адпраўляла да навуковай станцыі. Але яно працуе, тут у гульне нельга перадаць станцыю па нейкіх трубах там, альбо яшчэ неяк. Яно спецыяльна страляе радыяцыяй, не пытайце, гэта мясцовы прыкалдэс, страляе радыактыўнымі прамянямі спецыяльна ў кропкі. Трэба перанакіроўваць гэтыя прамяні і адлюстроўваць з іх рабіць цэлую сістэму, гэтых прамянёвую сістэму, спецыяльна, каб зараджаць вашу навуковую станцыю. У нас ёсць уран, які мы можам проста перапрацоўваць. Страляе радыяцыяй. Так. Гэта літаральна самае найлепшае апісанне, якое я магу даць. Гэта трэба будзе пабачыць яшчэ. Нам гэтая станцыя ў гэтым дзіўным месцы, асабістасці яно вельмі далёка ад усяго астатняга, нам патрэбна толькі дзеля таго, каб я мог паставіць і вывучыць спецыяльны... Не ведаю, як гэта ўвогуле будзе выглядаць. Тут можна спыніць. Давайте-ка спынем яго і ўвогуле знесем гэты будынак. Тут вады можна прыбраць, нам тут не патрэбна ўжо. Няхай унізе яна будзе. Гэты будынак мы яшчэ памяняем і будзем пераліваць сюды далей, пазней ужо. Зараз неабходнасці ў гэтым няма. Дык вось, мне патрэбны тут перахаднік, які будзе працаваць у залежнасці. У нас тут ёсць сэнсар крытэраў, то бок у любых жывых істотак. Ён будзе працаваць такім чынам, што ён будзе дэтэктыраваць, што з'явілася новая жывёлка у нас у гэтым самым. Ну, будзе лічыць колькасць паку у рэзервуары. Калі паку будзе больш за пэўную колькасць, ён будзе адпраўляць новых паку з яйкам вось у гэтую паміральную яму. Калі іх будзе яшчэ недастаткова, то бок менш, чым пэўная колькасць, ён будзе адпраўляць іх вось у гэтую бок і выкладваць іх тут. Я тут спецыяльна яшчэ дабудую два блачкі, куды ён пакладзе ў гэты кут
спецыяльна яйка-паку. То бок моя мэта у тым, каб ідэя простая. Калі паку стала больш, чым патрэбна, яны адпраўляюцца, усе новенькія паку адпраўляюцца ў гэтае месца, дзе яны будуць жыць без ежы. У гэтым жа месцы будзе ўсё добра, яны будуць жыць да самай сваёй старасці. Вось такая ідэя. Таму што яйкі перасоўваць магчыма, а вось не яйкі ўжо з жывых паку, трэба спецыяльна дзеянне ад маіх працоўных. О, абваліўся столь 200. Вось тут. Пясочак падае на іх. Жах, ну, вельмі такі, скажем так, як гэта называецца, не практычны, а кансумерісткі падыход, скажем так. Бок мы выключна глядзім на гэтую сітуацыю з боку гледжання ресурса, а не нейкага там добрых адносін да паку. Вось. Я не збіраюся прыбіраць паку адсюль, вось з гэтага месца дакладна. Няхай яны тут жывуць, і ўсё, іх няхай будзе добра. Я возьму толькі аднаго з паку. Тут няхай яны разводзяцца будуць дзікія. Яны і тут так будуць дзікія, але я разведу спецыяльную сваю вось ферму па забойству. Утилітарны, дзякую вялікі, слово вылецела з галавы. Ну што, у нас ёсць нейкі мастак. Я жадаю, каб у нас быў нейкі мастак. Не. У яго ёсць перк на гэты самы на мастацтва, але, на жаль, ён сам не вельмі здольны на гэта. Давайте заберем просто вось 400 кілаграмаў гэтага самага, як яно, медзі, так. Альбо ежа. Не, давайте медзь няхай, яна можа скончыцца. Вось гэта можна было бы і спыніць, няхай ты больш не будзеш працаваць, зменім да нуля. Да нуля, пожалуйста. Вось. Бо больше не спатрэбіцца. Апрацоўка металла. Я тут яшчэ падрыхтаваў спецыяльна, каб больш маштабна апрацоўваць металы, таму што ў сталь мне спатрэбіцца сталь для маіх мэтаў, для позніх, але ж з чаго друкарка друкуе, з якога матэрыялу? Ніякага, з паветра. Нават не з паветра, проста сама па сабе друкуе. Гэта яна не ўдакладняе. Блин, лёд яшчэ ўсё яшчэ ёсць. У сэнсе, давайте-ка. Так, працягвайце, калі ласка, будаваць яшчэ гэтыя блокі. Бо там у нас яшчэ застаўся лёд. Блачкі. А закон ператварання энергіі як жа... О, не-не-не. Не-не-не, гэта не пра гэтую гульню. Увогуле, вось гэтая сістэма з паку ў рэальным жыцці бы не спрацавала, таму што мы, атрымліваецца, кормім паку менш, чым атрымліваем мяса ў замкнутай сістэме. То бок, нейкім чынам з ніадкуль бяруцца дадатковыя кілаграмы калорый. Ну, не кілаграмы, а карацей, тысячы і тысячы кілакалорый, якія бяруцца з ніадкуль. То бок, літаральна, мы у сістэму дадаем ежы менш, чым з яе ежа атрымліваецца. Гэта не павінна так працаваць. Наконт дэкора. Не, гэта ферма. Нет, дэкор. У гэтым пакойчыке ёсць толькі адна расліначка, і гэта ўжо няблага, тут ужо трошкі весялей. Тут у нас як увогуле пакуль... Ну глядзіце, ужо дапамагае, не гледзячы на тое, што малюнкі яшчэ не скончаны, нават не зроблены ўвогуле, няма каму. Але гэта ўсё роўна падвышае настрой нашым дуплікантам. Давайте паглядзім, як настрой у нашага персонажа, які хутчэй за ўсё будзе займацца механічнай інжынерыяй. Так, ён можа з такім ужо настроем, ён не супраць гэтым заняцца. Цудоўна. Ён можа для нас пабудаваць вось усю гэтую частку. Частковую праблему вырашылі. Оу, заваліла тут трошки. У гэтым месцы я зараз скажу ім, каб яны разабралі гэтыя лесвіцы ўсе, бо яны ўжо не патрэбныя. Мне падаецца, яны туды дабрацца просто не могуць вось да гэтай частцы. Давайте ім падкажам, як гэта зрабіць. Не, яны так гэта не зробяць. Ну, давайте механічны замок тут зробім, каб паветра не вылятала просто так. Хоць трошки затрымае яго.
І зраблю вось так. Нам спатрэбіцца тут. Электрычнасць нам не вельмі патрэбна. Няўжо навуковая станцыя не патрабуе ну вось гэта новенькая. Яна не патрабуе электрычнасці. Я ні за што не паверу. Разгарну я не магу яе разгарнуць. А ці патрэбна мне тады? Ну тады давайте базава гэта будзе сістэма працаваць. Без розніцы тады, ў прынцыпе, можна вось так яе паставіць. Мы проста зробім два люстэрка, якія будуць перасылаць нам радыяцыю. Зараз яшчэ пабачыце, пра што я гавару. І вось тут дзе-небудзь. Давайте. Ой, блин, не, стой. Куды ў паветра стаяць? Вось так. Прыгоженька. Вот яшчэ трошечкі даследавалі. Яшчэ ёсць аксіліт трошкі, можна паветра здабыць сабе. І больш я нічога такога карыснага не вельмі бачу. Нехта закапаны там у нас. Дзе? А, вось гэты будынак. Цудоўна. Ці патрабуеш ты электрычнасці? Няўжо? Я не магу паверыць. А, вось, патрабую ўсё ж такі электрычнасці. Ні халеры я не прыдумаў. Доўна. Ён будзе даваць 800. Ага. Нам прыйдзецца перанесці гэты будынак. У нас не памесціцца батарэйка спецыяльна. Электрычнасць. Разумная батарэйка. Оу, спыніце будынак. Ён зараз забірае у нас увесь вадарод. Спыніце будынак хто-небудзь. Трывога. Дзякуй. Займайцеся. Ну, сур'ёзна, ён стаяў каля яго. Дзякуй вялікі. Разабраліся. Мне патрэбна батарэйка разумная. На гэтую разумную батарэйку мы даем аўтаматызацыю, правядзем дрот. Вось гэты. У адваротны бок мы правядзем вось дрот, пачынаючы адкуль? Ось адсюль? Я так разумею. Ну так. І нам спатрэбіцца станцыя для навуковая наша. Вось гэтая. Прыкладна, няхай вось так. Дзе там наш дрот яшчэ? Вось так. Цудоўна. Аўтаматызацыя. Мы скажам, што ён будзе перадаваць зялёны сігнал, калі... чырвоны сігнал, калі будзе больш за 95%. А пераключыцца зноў на зялёны, калі будзе 5%. То бок атрымліваецца, што ўсё, што будзе падключана, будзе ўключацца ў той момант, калі ў батарэйкі амаль не будзе электрычнасці. А гэта будзе наш генератар, то бок нам патрэбна электрычнасць. І наадварот, калі будзе занадта шмат, то яна будзе спыняць працу. Я даў дадаткова яшчэ 5% і там, спецыяльна для таго, каб яно паспявала, бо гульня... Так, можна пра гэта паставіць ніжэй. Бо у гэтага генератара ёсць яшчэ запас невялічкі ходу, то бок ён працягвае працаваць, нават калі атрымаў ужо сігнал, ён дадасць яшчэ не трошкі электрычнасці. Батарэйка разумная, дупліканты пакуль яшчэ не дацягваюць да ўзроўня батарэйкі. Лёд. 800 кілаграмаў засталося. Спадзяюсь, ён не расплавіцца вось літаральна тут у нас. Яшчэ мінус 30 градусаў, то бок у нас ёсць час. Паспеем яшчэ. Вады з'яўляюцца ўсё больш. Я думаю пачаць рабіць яшчэ больш кіслароду, бо скончваецца вадарод. Рабіць яшчэ больш кіслароду, бо скончыцца вадарод. Справа ў тым, што мы падзяляем воду адначасова і на вадарод, і на кісларод. І вось вадарод нам не патрэбны ў маёй электрычнай сістэме. Зараз гэта наш асноўны сродак. Без яе ў нас будзе ўсё дрэнна. Вось, запусцілі. Вадарода павінна накапіцца яшчэ. Ён павінен ісці ў плюс, наколькі памятаю. З двума генератарамі, але на трэці я не разлічваў ужо. Так, ён зарадзіўся. Тут не хапае толькі радбалтоў. Вось радбалты — гэта тое, што мне і патрэбна. Радыяцыя. Радыяцыйная лампа. Калі даць электрычнасць, яна будзе вылучаць радыяцыю. Гэта мы пакуль сабе не можам. Так. Радболт-генератар. Ага. Перапрацоўвае радыактыўныя... гэтыя самыя. Пум-пум-пум.
Что у нас яшчэ? Можа ёсць нейкія тэхналогіі радыяцыённыя нашыя. Radiation. Radiation. Так. Сенсор радыяцыі. Гэта не тое. А ўсё. У прынцыпе... Радыяцыйная лампа. Можа яшчэ не... Не, можа я не даглядзеў. Мне такое адчуванне, што там павінна быць нешта яшчэ. Нешта... Яшчэ што-небудзь звязанае з радыяцыяй шукаем. Тэрмасэнсар. Карысная штука. Вось гэта карысная таксама тэхналогія спатрэбіцца. Ракеты. Вось гэта сенсор радыяцыі. А, вось. Радболт-генератор. Прыцягвае на бліжэйшую радыяцыю, каб атрымаць... Вось рэфлектары. Карысная штука. Пакой радыяцыйны. Касцюм спецыяльны, каб хадзіць у радыактыўнае асяроддзе. Радыяцыйны рэактар. Уранавая цэнтрыфуга. Здабывае уран з уранавай руды. Гэта... І потым выдае расплаўлены уран. На базавым узроўні мне хутчэй за ўсё прыйдзецца чакаць проста... А што калі проста мы будзем вось... Як там у нас лямпа ёсць? І мы проста лямпай будзем зараджаць наш генератар. Давайте пакуль будзем перарабляць проста электрычнасць у радыяцыю. Давайте вось гэта. Бо гэта будзе больш эканомна, мне шкада будзе той уранавай руды. Мне падаецца, гэта будзе самы неэфектыўны варыянт, які я толькі магу там яго выкарыстаць. Лепей прыпашу я яе на потым. Бо электрычнасці пакуль хапае, а вось радыяцыі не. Я зраблю тое, што я рабіў раней. Я не памятаю, чым лепей гэта рабіць, але давайте проста тайламі двайнымі. Я зраблю вось так. Паветра няхай праходзіць, мы больш пячэмся, а не. Хутчэй за ўсё паветра таксама не будзе ідэальным варыянтам. Зробім вось так. І глыбокі слой. У нас будзе спецыяльны пакой для вырабу радыяцыі. Каб выпраменьванне, той, хто будзе працаваць тут, на гэтай станцыі, каб ён не атрымліваў выпраменьванне. І праблема яшчэ ў тым, што чым далей радбалту прыйдзецца падарожнічаць, вось, тым горш атрымаецца. То бок ён страчвае свой запас. Нам нельга, каб ён далёка працаваў. Так. Ось тут будзе наш гэты спецыяльны пакой. Паглядзім, як яшчэ ў нас атрымаецца. Хутчэй за ўсё, вось гэта ўсё прыйдзецца разбурыць. Яшчэ навукі дадасца і пагляджу, ці памесціцца ў нас. Мы будзем спецыяльна вось гэтаму пакоі. Мы зробім усю нашу радыяцыю, атрымаем яе, збярэм. Будзем перадаваць яе праз верх. Вось гэта можна не будаваць тады, проста выкапаць нам спатрэбіцца. Ці хопіць мне вось гэтага праёма, вось гэта пытанне. Будынак расплавіўся, гэта нашы ўсё яшчэ ледзяныя блокі. Ух, не халеры. У нас амаль запоўнілася наша цыстэрна ўжо 3/4. А это цудоўненька. І я бачу, што пакрыху вадароду накампліваецца. Это добра. Тэхналогія радыяцыі яшчэ не скончана. Мне спатрэбяцца базавыя пакуль тэхналогіі, я не буду актыўна выкарыстоўваць гэты тэрмінал. Я буду яго ўключаць і выключаць. Мне трэба будзе прыняць рашэнне на гэта. Хутчэй за ўсё аўтаматызаваць і нейкую кнопку яшчэ зробім, каб не трэба было чакаць дупліканта, які можа ўключыць і выключыць нашу сістэму. Бо пакуль мы іх дачакаемся, вы бачылі, як яны трошкі тупяць час ад часу. Так, тут вада у нас ёсць. Давай, калі ласка, дабудуй. Яшчэ адзін будынак расплавіўся, мінус яшчэ адна статуя. Я думаю, я магу адразу паставіць новыя, дзе наша фурнітура, яшчэ блачкі.
Самы просты спосаб перанесці лёд з аднаго месца на іншае. Варыянт быў бы яшчэ скласці гэты лёд. Оп. Расплавіўся. Яшчэ адзін варыянт быў бы паставіць кантэйнер нейкі, у які можна складваць толькі лёд. І проста чакаць, пакуль ён нагрэецца. Але так гэта можа займаць даволі шмат часу. Вось гэтыя блачкі, яны награваюцца вельмі актыўна ад асяроддзя. Вось гэта амаль расплавіўся. Оп, расплавіўся. Мінус 0,5 градусаў прыкладна патрэбілася яму. Так, новы дуплікант. Ёсць у нас нехта, хто можа займацца маляваннем. Нікога няма. Ну добра, тады ежу забіраем. Я толькі зараз уважу, у нас кончылася трывога, у нас кончылася ежа. Калі ласка, пабольш глебы перапрацуйце. Нам няма чаго есці. Ну так, не хапае нам такіх. Нам патрэбныя маляўнічыя, маляваначы розныя. Оу, што гэта вы тут накапалі? Гэта ўсё, што я зараз будую, спецыяльна, каб за гэтай станцыяй было бяспечна працаваць. Бо нехта будзе праводзіць большую частку свайго часу, калі мы будзем актыўна даследаваць, будзе праводзіць каля гэтай станцыі, а гэта не вельмі бяспечна для іх здароўя. Нам патрэбна знізіць рызыкі. Для гэтага вось гэты 3 ўзроўні дзвярэй, сцены дадатковыя, вось усё гэта. Я не памятаю, колькі дакладна патрэбна, каб сур'ёзна так знізіць радыяцыю ў гэтай гульні, але вось гэта павінна плюс-мінус хапіць. Як мінімум на першы час. Так, нам патрэбны радболт-генератар, які будзе страляць радыяцыяй. Я пастаўлю яго... Давайте лямпу паглядзім, колькі яна. Вось такая яна. Ну добра. Генератар. Ён будзе страляць уверх. Нам патрэбны яшчэ... Вось так ён будзе прымаць. І магу яку яшчэ разгарнуць. Дзесьці там, мне падаецца, калі ён пабудуецца, яго можна будзе накіраваць. І яшчэ... Не ўпэўнены... Ці вось так мне патрэбна, каб яно працавала? Ну давайте вось так я зраблю. Можа яно ўсё уніз павінна заўсёды быць. Мне падавалася, проста іх можна в угол яшчэ ўказаць, куды яны павінны страляць, нават па дыяганалі можна. Але для маіх мэтаў вось гэтага павінна хапіць у любым выпадку. Лямпачкі можа быць недастаткова, што вы не бянтэжце яшчэ. І як гэта будзе ў выніку? Так, вось кірунак ёсць. Я ўказаў уніз. Так, гэта тое, што я зрабіў, падыдзе, але гэта трошкі дзівосная сістэма. Так, дрота гэтага хопіць? Так, мне хопіць гэтага дрота. І вось так. Як гэта працуе? У нас ёсць лямпачка, якая свеціць радыяцыяй. Не пытайце, як гэта працуе. Ці патрабуе яна урана нейкага, можа. Ага, просто патрэбна... не, патрабуе уранавыя руды. То бок гэта будзе павольны спосаб перарабіць уранавую руду. Давайте тады сховішча для уранавай руды тут зробім. Спецыяльна. Тут жа яно і будзе. Ідэальна. І накіруем гэту штуку улева. Як яно працуе? Зараз яны дайдуць. У нас будзе працаваць вось гэтая лямпа і будзе нагрываць вось гэты радболт-генератар. У яго ёсць такой прыёмнічак, дзе ён прымае ўсю радыяцыю, якая навокал лётае. Ён будзе пакрыху зараджацца, і калі запоўніцца, ён стрэліць радыяцыяй, радболтом. Ён вылеціць сюды і прымецца тут, і я ўжо магу кантраляваць вось гэтую частку. Можна пасачыць, што яно пераключае кірунак гэтага рэфлектара, і ён будзе перасылаць кудысьці далей. У маім выпадку гэта роўна на 90 градусаў улева, потым зноў уніз. І будзе праймацца ўнутры гэтага камп'ютара. Гэта жа камп'ютара нам спатрэбіцца для нашага даследавання. Наше даследаванне нас цікавіць гэта... Дзе там наш канвеер? Вось гэты. Усё дзеля нашых паку. Вось для гэтай штукі. Solid Control нам спатрэбіцца.
Так, а для гэтага нам спатрэбіцца радыяцыя. Гэтую штуку толькі для нестандартная. Дзе там металічная руда, не? Не. Не бачу, каб у нас была хоць дзе-небудзь мінерал? Не. Не. Мне падаецца, пакуль мы не выкапаем гэты уран, мы нічога з гэтым не зробім. Прыйдзецца выкапаць гэтае сховішча урана і перасадзіць усё ўнутр нашага кантэйнера. Вось туды і адправім. Мне спатрэбяцца працаўнікі, якія гатовыя папрацаваць на невялічкім сховішчы урана. Лёд, мне падаецца, мы сабралі? Так, лёд мы сабралі. Усе разышліся спаць. Як па даследаваннях? Так, ужо актыўна займаюцца іншымі тыпамі даследаванняў, але новага пакуль яшчэ далёка. Патрэбіцца вось гэтая руда. Ну так, у іх павінна атрымацца поўнасцю выкапаць усё, што ўнутры. Што там па тэмпературы? Тэмпература там 4 градусы. То бок не высокая, не нізкая. Гэта не блага. Радыяцыі, ну, фаніць яно будзе, дай бажэ. Так што паглядзім. У ідэале, так-то, можна было бы, я так думаю. Можа, я ляснуўся, і мне трэба было замест вось гэтага. Можа быць, я памылку зрабіў са сваёй лабараторыяй. Можа, мне патрэбна было каля гэтай уранавай руды размясціць свой вось гэты рэфлектар, не рэфлектар, а, ну, прымальнік. Нават не ведаю. Тут патрэбна, давайте, няхай будзе 90, 80 радбалтоў. Ну, максимум 100. 98 няхай так будзе. А, я ўжо магу 100 указаць. Вось няхай 100 і будзе. Набярэцца 100 радбалтоў, будзе страляць. Я думаю, наконт таго, ці галі адмена, ці не. Я вось у сумневах. Ужо шкада трошкі гэтую сістэму пераносіць, калі шчыра. Але у мяне тут... ну ўжо я і спазніўся. Яны будуць пераносіць яшчэ пэўны час. Ну так, яны ўжо выкапаюць. Ну і выглядае так. Мне падаецца, я магу перажыць без гэтага. Няхай будзе так, як ёсць. Вось яна ўранавая руда. Што дзіўна, яна не радыактыўная. Яна ж раней была радыактыўная, 100%. Чаму яна зараз нічога не робіць? Вось яна пераносіць. Сюды можна адправіць нашу... Дзе яно? Індустрыяльная, гэта не то. Зямля, не тое. А дзе? Металічная руда. Вось яна. Уранавая. Давайте прыярытэт, няхай усё, што магчыма. Выкарыстоўваецца даволі няблага, 16 грам у секунду, то бок мы можам пэўны час быць з гэтым уранам, які мы здабылі. Магчыма, мне варта было бы яшчэ адну аўтаматызацыю зрабіць тут. Па тыпу не адпраўляць лямпу, выключаць лямпу, калі у тэрмінале больш за пэўную колькасць. Магу я такое ўвогуле зрабіць? Адпраўляю зялёны сігнал, калі поўнае сховішча. Я магу прапусціць тут сігнал і сказаць, што калі значэнне больш за пэўнае, то... А змагу я так зрабіць ці не? Ну, давайте... Адпраўлю, буду выкарыстоўваць. Я зараз адпраўлю сігнал. Можа, нават патрэбіцца яго перагарнуць. Яно гаворыць, што яно, калі яно максімальна, яно будзе адпраўляць сігнал. Для аўтаматызацыі у нас ёсць. Ось.
разгарнуць гэты сігнал. Вось так зробім. Зараз усё патлумачым. Адпраўляем сігнал. У нас ёсць спецыяльнае спалучэнне, якое перагарне сігнал. То бок, гэты апарат, сама лабараторыя будзе засылаць зялёны сігнал, што па тыпу можна працаваць, тады, калі поўнае сховішча. Але ж гэта не тое, каб нам не тое, што нам патрэбна. Якое ў яго сховішча? Гаворыць, што можа да 100 выкарыстоўваць. Мне патрэбна проста, каб ён не адсылаў сігналы, пакуль ён не на нуле у ідэале. Я магу гэта неяк змяніць у наладах, не? Налады? Не? Нічога такога? Дзівосна. Я так разумею, калі ён поўны... Ну, там будзе перавыкарыстанне тады з тым, што я зрабіў. А як будзе працаваць? Ён будзе дасылаць зялёны сігнал на таго, што, ну, далей, праходзячы праз гэтую частку, ён пераключыць сігнал на чырвоны. То бок, калі паступае чырвоны сігнал, ён будзе яго рабіць зялёным. Калі ён будзе паступаць зялёным, то ён будзе рабіць яго, наадварот, чырвоным. Вось. Па гэтай логіцы, калі зараз паглядзець, сховішча ўнутры зараз пустое, яно не поўнае, яно дасылае чырвоны сігнал. Тады, гэта значыць, што вось гэтая штука у нас перагарнула, тады, калі ласка, запускай мне лямпачку, якая будзе запускаць гэтую радыяцыю. Яно накопіць 100 радбалтоў, толькі 100, яно дачакаецца поўнасцю, і адправіць гэта ў адным сігнале. Зараз можна пабачыць, будзе страляць хутка. 70 са 100 сабрало. Трэба сачыць яшчэ за уранам. Вось давайте замацуем уран у нас. Уран. Дзе ты наш? Бо у нас яго абмежаваная колькасць, трэба за ім сачыць, яго нам нельга прадзяўбаць. Можна будзе зараз раздрукаваць, але мы паглядзім, як яно стрэльне і ці будзе працаваць так, як я планаваў. 82. Частка гэтай энергіі з радбалта уляціць у нікуды, бо чым далей ён ляціць, тым больш ён губляе. У ідэале было бы размясціць вельмі блізка, але ж тады будзе і радыяцыя. Зараз я пагляджу, як увогуле у нас з радыяцыяй. Ну там небяспечна, не халера з радыяцыяй. 91. Амаль. Девяносто 4. Три. 2. 1. Оп, стрельнуў, зарадзілася. Станцыя зараз трымае 99 радбалтоў. Оу, яно працягвае працаваць. Мне не падабаецца гэта. Ці магу я неяк... Не магу, так? Мне просто хацелася б... 99 гэта ўжо дастаткова. Я бы хацеў, каб яно спынілася. Ці магу я яе... Можа мне... Давайте спынюся зараз. Каб яно мне не згубіла яшчэ урана. Можа гэта зрабіць у 2 стрэла, але ж яно... Давайте тады, я ведаю, мы зробім яго не ў 100, мы зробім яго на ўзроўні 55 радбалтоў, нават 52, 51. Это павінна запаўняць літаральна ідэальненька, прыкладна, нашу колькасць. То бок зараз будзе, мы згубім 240 радбалтоў, але ён стрэльне ў наступны раз і будзе запаўняць іх з 0 до 100 па невялічкай колькасці, то бок па кавалку. Такім чынам мы згубім, на палёце мы згубім больш, такім чынам, таму што будзем страляць часцей, але у нас не будзе перапаўнення гэтага сховішча. Так, ну цудоўна, у нас ёсць тады яшчэ навуковец, які можа гэтым займацца. Давайте паспрабуем раздрукаваць дупліканта, які умее Няма такога. Халера. Ну чаму не знаходзіцца, мне ж мастак патрэбны.
ніякага мастака. Добра, у нас зараз будзе тады тэхналогія, якую мы можам скончыць нашу сістэму для паку. І нам застанецца толькі заліць усё гэта вадою і адправіць першага паку жыць тут. Так, гэта у нас будзе прымаць... Ага. Я толькі не памятаю, налады канкрэтна на вось гэта яшчэ можна, на канвейеры. Добра, давайте яшчэ... Хутчэй за ўсё прыйдзецца скокнуць у захаванне маё папярэдняе, бо я не памятаю да канца нейкіх момантаў. Вось ты у нас будзеш займацца тут. Гэтую штуку можна разабраць. Мо піпсікі ўмеюць маляваць? Трэба іх спытаць. Піпсікі вы ўмееце маляваць? Вось ты. 72% інкубацыі. На жаль, выглядае, што не. Я бы паглядзеў, што яны збіраюцца намаляваць. У мяне ё ідэя. Давайте захаваемся. Хутенька скокну на сваю папярэднюю калонію, бо літаральна тая ж сістэма, я зараз спрабую паўтарыць. А ў мяне не хапае таго, як я фільтраваў усё. Вось гэта мне падаецца так. Галоўна не выдаліць яе. Было бы цудоўна, каб у гульне былі блюпрынты, ну то бок схемы, якія можна зрабіць і захаваць па-за межамі захавання свайго. То бок каб можна было перавыкарыстоўваць у розных гульнях. Бо тут ёсць такая неабходнасць. Тут яшчэ, калі шчыра, вось яна не гатовая да канца, не гатовая да канца раньше для піпсікаў. Вось яно тут таксама ў працэсе, але яно складаненькае, карацей, там свае праблемы ёсць. Так, дзе яно было? У мяне ж аналагічная штука. Вось оно, ужо гатовае. Гэты канвейер халера з ім. Што тут? Абмежаванне якое? Тут яйкі і толькі яйкі паку. А тут у нас ужо ідзе розны бруд збіраецца. А чаму ён тут збіраецца? Гэта я, можа, прыбіраў за імі. Я зразумеў. Дадаткова быў выключаны для таго, каб прыбіраць смецце, якое застаецца пасля паку. Бо яны яшчэ ядуць, пакідаюць за сабой розны бруд і пакідаюць яшчэ скарлупу ад яек. Вось для гэтага было гэта зроблена. Это было хутчэй дадатковая сістэма, каб ачышчаць яшчэ. Ніжнія мацюкі, вяртаемся назад. Аналагічна зробім адразу, паставім сюды яйка. Вось вас. І трапічнага таксама. Няхай яны іх збіраем. Астатняе не вельмі актуальна. Тут спатрэбіцца яшчэ электрычнасць для гэтага ўсяго правесці. Я вось нешта пра гэта на гэта забыўся. Так, мне патрэбна яшчэ... Мне падаецца, я забыўся на яшчэ одну рэч. Чым я іх карміць-то буду? Ежа. Выпускары. Так, інкубатары. Ловушка для рыбы. Разбивалка яек. Кормилка. Ось. Давайте гэтую штуку прыберем. І кормилку для рыбы поставим. Я думаю, тут уже магчыма і нарабілі. Кормилка. У яе можна будзе закидывать унутр ежу. Я не буду рабіць аўтаматычную сістэму, як у сябе ў папярэдні раз, бо гэта пакуль на гэтым узроўні не вельмі неабходна. Няхай яны просто пабудуюць вось гэтую паілку, кармілку, якую мы будзем выкарыстоўваць дуплікантаў для таго, каб яны запаўнялі. Можна будзе аўтаматызаваць пазней, гэта не настолькі абавязкова. Так, сюды у нас што падыдзе да нашых паку. Я думаю, карміць іх, трэба карміць іх чымсьці, што мы вырошчваем у ідэале. Таго, чаго у нас даволі шмат будзе. Давайте паглядзім, што у нас можа падысці у запасах. Нейкае насенне. Вось.
Чаго у нас больш за ўсё? Вось гэтых Мілвуд і блосамы. Я блосамы расціў чамусьці. Не памятаю чаму. Хутчэй за ўсё была прычына. Давайте пагляджу яшчэ на раслінкі. Фермерскі тайл. Возьму адзін гэты, як... мне прыйдзецца яго выкапаць, каб параўнаць. Ось халера. Мне было бы няблага вырошчваць. Спецыяльна для маіх... Давайте ферму зробім дзе-небудзь, бахнем. Спецыяльную ферму не для нейкіх высокіх мэт, а часовую. Так, тут глеба, яе лепей не кранаць. У нас же могуць быць планы яшчэ на яе. Давайте зробім часовую, толькі ферму невялічкую нейкую. Вось тут, напрыклад. Яна неблага падыдзе. Я яе падыму трошкі над зямлёю, вось так, уверх. І... робім яе прыкладна такога памеру. Я жадаю з разлікам, што можа быць мы будзем яе пашыраць. Выкапаць. Вось гэта можна разабраць. Это, в прынцыпе, усё можна разабраць. Унізе мы правядзем некалькі фермерскіх. Дзе вы мае? Фермерскія, калі ласка, будыночкі. Вось он, гідрапонная ферма. Туды можна будзе адпраўляць проста чыстую ваду і забіраць яе. Такім чынам выкарыстоўваць яе проста для бясконцай падачы вады. Нам шмат не спатрэбіцца, мы зробім усяго нічога. 10-3 няхай будзе. Нагадваю, што праз 10 хвілін скончваецца галасаванне на гэты тыдзень. Гульню, якую мы будзем гуляць у пятніцу. А у нас 3 гульні, якія знаходзяцца ў версе, вельмі блізка адна да адной, і ёсць верагоднасць любой з іх перамагчы. На першым месцы знаходзіцца Tactical Bridge Wizards з 33 300. На другім месцы Pentiment, якая таксама вельмі блізенька. На трэцім месцы Thank Goodness You're Here з 31 000. То бок, атрымліваецца, на любую з іх, калі пралятае 1002, яна можа стаць на першым месцы. Застаецца 9 хвілін до конца галасавання. Галасаванне скончыцца аўтаматычна. І вам... А што яно мне паказвае? Трэба насенне абраць і вады туды адправіць. З вадою зараз разбярэмся, гэта не праблема, у нас тут блізка. Я спецыяльна тут абіраў, каб недалёка было. Вось так. Застаецца 8 хвілін, за якія можна будзе яшчэ вырашыць на першыя 3 гульні. Але вам нічто не перашкаджае закінуць пункты на нейкую іншую гульню, якая вам падабаецца, і пакрыху яе прасоўваць. Гэта займае пэўны час, але магчыма прасунуць што заўгодна. У нас і хапае прыкладаў тады, калі чалавек працоўваў проста пакрыху да самага канца. І некалькі разоў такія прыклады адбываюцца без аніякай дапамогі. Так што нават калі вы не заўсёды сидзіце на маіх стрымах, і у вас ёсць толькі пэўна абмежаваны час, вы можете ўсё роўна пакрыху штосьці сваё прасоўваць. Абмежавання ў нас няма, амаль ніякіх. Хутка, калі будзе яшчэ разбяруся з адной рэччу, я зараз не жадаю афіцыйна анансаваць гэта, бо яшчэ не ведаю, можа ёсць нейкія праблемы. Але у нас абмежаванне толькі тое, што мы не стрымем толькі тое, што забаронена твічом, ну, па лагічнай прычыне. Ось, з астатнім усё, ніякай праблемы быць не павінна. Мяне любая з 3 першых задаволіць. Мяне таксама. Мяне, калі шчыра, любая з спіса задаволіць. Увогуле любая. І я не хлушу, гэта па тыпу не прыукрашваю неяк. Мне падабаюцца ўсе варыянты. Мне падабаецца тое, што вы мне падкідваеце. Каб было часу на ўсё гэта пагуляць. І дота, нават і дота. Цікава было бы паглядзець на яе праз столькі гадоў. Вось, бо я памятаю, як я з яе сышоў, як я перайшоў на Лігу Легенд тады. Яшчэ ў 10-10-11 годзе. Вось, так што не, гэта не самы горшы варыянт. Але я скажу, што хутчэй за ўсё адчуванні будуць з-за таго, што я не ўмею ўжо гуляць, хутчэй за ўсё будуць так сабе, бо непрыемна адчуваць сабе тым, хто нічым не можа дапамагчы сваёй камандзе. Вось гэта адзінае, што мяне бянтэжыць. Так, гэта раслінкі, Мілвуд, Брістл Блосам. Давайте трошачкі мяшанку тут зробім. Для паку, з-за таго, што пак у нас будуць асноўным сродкам ежы,
Мне тут патрэбна націснуць яшчэ. Паку у нас будуць асноўным сродкам ежы, але вось гэта будзе наш дадатковы яшчэ мілвуд вось тут. Чаму не хапае святла? Ага. Вось гэта я не разлічваў. Давайте дададзім святло, раз такое патрэбна. Святло. Ім усім патрэбна? Я зразумеў. Чаму? Таму што гэтым патрэбна толькі святло, а гэтым патрэбна яшчэ і дадаткова гэты самы угнаенні, якія будуць паляпшаць яе стан. Ну добра, тады адну мы можам сабе дазволіць, але шмат мы так рабіць не будзем. Так, лямпачка ём. Давайте гэтую лямпачку яшчэ да нашай сістэмы ўсёй падключым. Так, з гэтым гэты ўжо расце. Я спадзяюся, яму няма такога, што яму нельга святло наадварот. То будзе дзіўны канфлікт такі. Аднаму патрэбна святло, іншаму наадварот патрэбна цемра. Тэмпература з 10 до 30. Тэмпература тут 30 градусаў. Нагрэта. Не падабаецца. Ахалоджваць у мяне пакуль няма чым, на жаль. Гейзер, колькі да цябе? 14 цыклаў яшчэ прыйдзецца пачакаць, бо гейзер можа дапамагчы мне ахалодзіць усю базу, і калі жадаю, я магу нешта ахалодзіць і тут, напрыклад, на ферме. Ага, і-за тэмпературы яно нават не будзе расці. Мне патрэбна неяк астудзіць гэта ўсё. У мяне ёсць Не, у мяне няма рашэння, насамрэч. У нас есть такого холоднага, што я магу прагнаць праз тую мясцовасць і атрымаць сабе... Вось гэта могуць ахалоджваць, але я іх адкуль не перасаджу. Можа, вада падыдзе? Вада пад тэмпературай 27 градусаў. Гэта даволі высокая тэмпература. Калі шчыра. Не вельмі ўдала атрымліваецца, Так, гэта на гэтую штуку нам таксама ж электрычнасць патрэбіцца. Мне цікава, ці не перагружу я зараз сістэму. Патэнцыяльна яна можа ў сістэме быць 1760. Мне падаецца, мне патрэбна спецыяльна тут зноў свой генератар асабіста паставіць. На Chicken Police адпраўляецца 500. Дзякуй вялікі па-азерскі. Дай-ка я пагляджу, што там за Chicken Police такі. Chicken Police. До конца галасавання застаецца 3 хвіліны. Гэта гэты. Памятаю, даўно бачыў. Добра, дзякуй вялікі. Так, план такі. Давайте поставім яшчэ адзін генератар дадатковы. Вось тут. Спецыяльна для гэтай сістэмы ён не тое, каб актыўна будзе карыстацца і не шмат электрычнасці патрабуе. Я жадаю яго адчапіць ад асноўнай сістэмы, бо можа нават перавыкарыстаць вось тут, бо патэнцыйна мы можам перагрузіць усё вельмі хуценька. Так, можа вось так. І яшчэ адзін блачок вось тут. Ставім батарэйку разумную. Зноў жа аўтаматызацыю, як мы і паўсюль рабілі. Вось так. Потым, калі яно пабудуецца, ўжо будзем разбірацца. Я думаю, што я магу вось гэтую частку ўвогуле адправіць толькі на гэты генератар, каб яно, аддзеліць, калі я гэты генератар пабудую, я, можа быць, ўсё гэта аб'яднаю ў адну сістэму і адвяжу ад астатняй сістэмы, каб не перагружаць астатні. Будзе прасцей, яно размяркуе тады. А то тут ёсць нейкія моманты, якія мяне бянтэжаць, што яны будуць перагружацца. Нам спатрэбіцца яшчэ аж перавесці сюды вадарод, які пойдзе вось такім чынам. Цудоўным. Ёсць. Робім сабе масточак. Вось так і вось так. Спецыяльна, каб кантраляваць прыярытэты паміж імі. Навошта мне вось гэты масток? Не, вось гэты.
Гэты масток мне не патрэбны, я магу у прынцыпе вось так зрабіць. Дарэчы, я на гэтым тыдню ўзялася за Pyre. Такая дзіўная гульня, я памятаю, ты казаў, што табе геймплей не зайшоў. Ачмурэнная гульня, мне падабаецца ў ёй усё, акрамя геймплея. Ачмурэннейшая. Геймплей я не ацаніў увогуле. Оу. Я неўдала нешта пабудаваў, у мяне тут сцакі ляцяць літаральна мой генератор. Давайте мы трошкі ў бок перанесем гэта. Вось так. Деконстракт. Мне пакуль нарм да першага вызвалення дайшла. Значыць, табе будзе і далей нармальна. У мяне была праблема з самага пачатку. Я не магу ацаніць геймплей. Это літаральна футбол, які не вельмі дынамічны, таму што прыходзіцца ты кантралюеш толькі аднаго персонажа адначасова, і атрымліваецца, што як бы быццам бы ты гуляеш у актыўную гульню, а быццам бы і не. Thank goodness you're here отправляется. У нас застаецца 20 секунд, у вас застаюцца апошнія моманты, каб перабіць яе, бо яна павінна быць зараз на першым месцы. Гляджу, так, яна на першым месцы, 33 500. Tactical Bridge Wizards отправляецца 2500, і яны зноў вяртаюцца на першае месца. Застаецца апошнія секунды. Перамагае Tactical Bridge Wizards. На Thank Goodness You're Here адпраўляецца таксама 1000, але ўжо трошкі позна. На першым месцы замацоўваецца ў нас, і заўтра мы будзем гуляць у Tactical Bridge Wizards. Яна перамагае з 35 800. Так што заўтра у нас будуць тактычныя чараўнікі. Вось. Далей. Наступнае у нас. Што ў нас атрымалася зараз, бягучы топ? Гэта Thank Goodness You're Here 34 500. На другім месцы Pentiment 32 100, і на трэцім месцы Deliver the Moon з 15 100, то бок даволі далёка ў параўнанні з астатнім. Дзякуй вялікі, заўтра будзем абавязкова чараўнікоў пагуляем. Вельмі спадабаліся, я іх трымаў, я літаральна іх набыў, калі даведаўся, яшчэ да выхада, я такі, гэта маё. Але з-за таго, што на іх ужо накідалі, я такі, ну добра, я пачакаю. Яны ўсё яшчэ ляжаць у бібліятэцы, ні разу не запушчаны. Так, электрычнасць давайте тут разбярэмся ў нас. Крышачку. Гэта новы у нас рухавік, гэты генератор. Мы возьмем гэты трансформатор мы знясем, бо неабходнасці ў ім ужо няма. Я думаю, можна таксама электрычнасць разабраць вось тут гэты дрот. Гэты дрот таксама прыбраць, бо неабходнасці ў ім таксама няма больш. І я аб'яднаю гэтыя две сістэмы. Давайте вызвалім проста рэсурсы, якія тут ні на што, літаральна толькі на дроты гэтыя пайшлі. Трошкі больш эфектыўна іх раскідаем. Гэты дрот. Вось так аб'яднаем. Тут мы працягнем яго вось сюды. І аб'яднаем поўнасцю з генератарам. Павінна быць усё ў парадку. Мне спадабаліся нашмат больш за той жа XCOM, з якім звычайна параўноўваць. Шмат іроніі. Ну, не, гэта будуць розныя гульні. З XCOM хоць я і параўноўваю, але хутчэй, каб патлумачыць геймплей, як ён выглядае. Толькі для гэтага. Бо гэта самае найбліжэйшае па геймплею, што можна, самы папулярны, скажем так, варыянт геймплея, з якім людзей можна пазнаёміць, што у вас тактычная, сватаўская, ну, по тыпу спецатрад, які чымсьці займаецца. Малёўка зайшла. Так. Малёўка яшчэ, я скажу, што на мой погляд, я, ну, пазітыўна, але не вау-вау. Мне падабаецца іх гумар. Паглядзім яшчэ, што, ну, гумар літаральна з трэйлера падабраў. Так, у нас ёсць хтосьці, хто гатовы заняцца маляваннем. Вось, ёсць у нас ранча і яшчэ прыносіць рэчы. Доўга ходзіць у туалет, але добры мастак будзе. Добра, ідэальны персонаж для нас. Раньше яшчэ будзе займацца, то бок яна будзе даглядаць з жывёлкамі. Пазней яе на гэта паставім. Добра, раздрукуем яе. Пакуль для месца няма, на жаль, яна яшчэ і не такая свядомая. Нам спатрэбіцца ад яе, вось, арт-фундаменталіст. Fundamentals, декорацыі. Яшчэ ёй жа, давайте адразу паставім прыярытэты, чым яна будзе ў першую чаргу займацца.
Яна ў нас добрая ў маляванні, гэта цудоўна, але яшчэ яна ў нас будзе займацца тым, каб прыносіць рэчы. Яшчэ адзін дадатковы дублікант, які будзе хаваць рэчы. Гэта будзе таксама асноўнай працай, калі яна скончыць з мастацтвам. Капаць не патрэбна. Прыбіраць, ну, давайте плюс-мінус прыярытэт. І раньше, вельмі важна, няхай займаецца яшчэ і раньше, будзе за жывёлкам нашым даглядаць. Мастак тутака, што здарылася? Не, у нас нам патрэбна своечасова, у нас тут трэба і скульптуру зрабіць, і 3 малюнкі намаляваць. Мы доўга чакалі дубліканта, які мог бы гэтым заняцца. Вось гэта нам патрэбна. Чым яна будзе маляваць, вы зараз пабачыце цудоўны увогуле эфект. Зараз я чакаю, калі яна дзе яна пабегла. Давайте адразу для яе пакойчык зробім, а то што яна тут. У яе будзе самы прыгожы пакой, бо яна ж мастачка. Яна сама сабе яго і абсталюе. Месца для паспаць. Дзе там фурнітура? Ну вось. Можна, ў прынцыпе, вось гэта выкапаць, каб было зручней. О, для яе месца для паесці няма. Вось адзінае, што я прадзяўбаў. Давайте, можа, гэтую скульптуру прыбярэм. Скульптуру прыбярэм, паставім столік замест гэтага скульптуру. Можа, яшчэ тут гэты пакой па памерах павялічым. Хутчэй за ўсё так і будзе. Выбач, Пэй. Для цябе ж ложка яшчэ не падрыхтавалі. Выбач. Давайте адразу ёй месца для скульптуры бахнем. Разабярем вось гэта. Бачыце, як мы намалюю? Я зараз запаволю. Вось такім чынам яны малююць. Цудоўна. Няхай працягвае. Яна ў нас самая мастачка з усіх дуплікантаў. Калі не спадабаецца, мы потым яе навучым маляваць лепей. І перамалюем зноў. На Apple Pie адпраўляецца 50. Назвы. Apple Pie. Дакладна. Імя ёй. Apple Pie. Пайшло. Цудоўна імя. Разбяру зараз падрыхтоўку для скульптуры, бо, на жаль, нам же лепей, каб ёй было дзе паесці, правільна? А мы яшчэ знойдзем, дзе ёй пабудаваць што-небудзь. Так, дзе моя фурнітура? Мне патрэбны столік. Чакаем, калі тут месца вызваліцца. Глядзіце, яна зрабіла свой першы малюнак. Можам падзякаваць ёй вельмі дзякую ёй вялікі, Apple Pie. Гэта будзе першае нашае мастацтва. Найлепшае, што мы маглі пакуль зарабіць. Так, вось тут у нас яны дабудуюць вось гэты кавалак. Давайте тут лесвіцу дададзім ім, бо будзе трошкі незручненька. І я тады разбуру вось гэту частку. Black Prince? Не. Дакладна. Дзе яна? Вось. Блин, не бачна. Вось белы налив. Пачакайце-ка, дзе... Мне ж показало, што прынц. Дзе ты, прынц? Вось он. Яна. Во. Альбо ён. Літаральна ён. Ідэальна. Вы паглядзіце, ну, прыгажосць. Ну, хто б яшчэ мог падумаць, што можна так прыгожа маляваць, а? Так, я дадам скульптуру яшчэ. Будзе цудоўнае упрыгожванне. Давайте у баку вось тут. Вось гэту штуку можна тады і перасунуць яе, бо сэнсу, ну, у нас вызвалілася прастора. Давайте яе разбярем. Перасунем у бачок. Там яшчэ не гатовая гэтая частка, таму кут той не паставіць. Касмічныя медузы? Не, гэта нашыя вось гэтыя хлопчыкі. Хэтчы. Вось гэтыя прыгажуны. Гэта яны. Ну, а чаму яны аднолькавыя? Яны ж... І там даволі шмат варыянтаў. Давайте яшчэ адзін вялікі. Няхай будзе тут.
Потым, калі ў яе будзе больш досведу, мы паспрабуем намаляваць што-небудзь яшчэ. З гэтым ёсць. У нас павінна была яшчэ і... тут у нас яна ўжо не працуе. Так, гэта поўная. 100 болтоў. А і гэта не працуе. Яно літаральна робіць тое, што мне патрэбна. Гэта цудоўна. Даследаванне. Ёсць ли у мяне? Ёсць. Мы зараз можам зрабіць сабе вось гэтае месца для паку. Канвейеры. Вось гэта пераключателі канвейерныя. Яго, гэта адзіны кавалак, якога нам не хапала, ну і вадой яшчэ гэта ўсё заліць. Каб зрабіць нашае месца для вырошчвання паку. Патрэбна... Блін, на ладу трэба было паглядзець, калі я зазіраў на захаванне. Давайте адразу зраблю, бо там трэба вылічваць гэтае значэнне, колькі мы можам сабе дазволіць паку ў гэтым, ну, ў гэтым месцы. Зараз хуценька я скокну на сваю папярэднюю калонію, бо гэтага я не памятаю. Так. Вось наша канструкцыя. Патрабуе лічыць і яйкі, і саміх паку. Патрабуе... Адпраўляе зялёны сігнал, калі іх больш за 4. Цудоўна. Гэта тое, што я жадаў ведаць. Чатыры мне спатрэбіцца больш за іх, і тады яно будзе пераключаць. Давайте дротик яшчэ правядзем. Тут недалёка. Літаральна ў суседнюю клетку. Астатняе не вельмі патрэбна. Дадаткова нам толькі патрэбна электрычнасць. Вось гэта. Усё запушчана. Сюды мы адправім ежу для паку. Нагадваю, мы там гэтыя самыя будзем выкарыстоўваць. Зерне з блосамаў. Я так разумею, вось яны. Я скажу, каб іх не... Не памятаю, там быў у мяне падыход нейкі хітры. Па тыпу я выключаў лямпачкі, каб яны хутчэй самі сябе збіралі. Але я так разумею, што я магу проста дазволіць сваім пакуль што гэтым самым дуплікантам гэтым займацца асабіста. Тут па вадзе крышачку ў ферму ідзе. Можна паскараць. На канвейер таксама спатрэбіцца электрычнасць. Не шмат, але ўсё ж такі. Як там у нас са статуяй? Статуя, ну, асабістая, скажем так. Складана ацаніць яе, ну, яна так бачыць, так што не будзем яе ў гэтым перашкаджаць. Дазволена ўсё. Астатнім падабаецца, гэта самае галоўнае. Цудоўна, яшчэ будзе месца, дзе памаляваць. А мы возьмем, нам трэба правесці сюды вады і адправіць сюды першага паку, бо без гэтага нічога з таго, што я запланаваў, не атрымаецца. Чаму тут няма трапічны толькі паку ёсць? Маленькія чамусьці памёрлі. Няўжо гэта за высокая тэмпература? Хутчэй за яе. О, тут ёсць якраз ідэальна, ёсць паку, якіх трэба выратаваць, інакш яны тут памруць. Давайте закінем трошачкі сюды. І... Нейкі мастачка, я так бачу. Вітаю, Джокамас. Так, давайте отправим паку, бо яны тут літаральна загінуць без нашага... без нашых дзеянняў. Нават дваіх отправим. І... Трэба заліваць вадою. Дзе у нас там ён? Я выкарыстаю... Гэта часовая рэч. Яна нам не вельмі абавязковая. Давайте вось з гэтага месца. Вось так. Потым я просто прыбяру гэта. Таму што гэта літаральна запоўніць адзін раз і потым забыць. Бо вада тут нідзе не будзе хадзіць туды-сюды. Так.
Выливаем. Усё. Чаму чырвоненькая? Нешта здарылася альбо пераносіць? Чаму? Што з тобой здарылася? Нельга дабрацца. У сэнсе нельга дабрацца. Спадзяюся, яны разбяруцца з гэтым. Прыоритеты я выставіў для яе, для нашай Apple Pie. Яна дамалявала яшчэ адзін. Я здзіўлены, што яны не адрозніваюцца. Я 100% памятаю, што на кожны з памераў ёсць розны набор малюнкаў. Дзіўна, можа, так проста трапіла. А чаму ты не збіраешся заняцца вось імі? Можа, мне трэба... Не, я не магу іх злавіць аніяк. А, можа, таму што яны то выбіраюцца, то трапляюць? Можа, у гэтым праблема? Цікаво. Так, што ў нас па вадзе? Запасы вады на добрым узроўні, то бок мы справіліся з крызісам нашым водным, і да гейзера, да запуска гейзера засталося 10 цыклаў, то бок мы спакойна перажылі. Гэта ўсё? Гэта невялікая праблема. Так, мне падаецца, тут нешта не пераліваецца. Тут помпа павінна працаваць. Як там у нас вода тут пролілася, гэта цудоўна. Зараз яны дабудуюць гэтую яшчэ трубу, і у нас пачне запаўняцца наша мясцовасць для паку. Наш новы дом іх. Трэба толькі іх сюды пасадзіць яшчэ. А то яны нешта далёка бегаюць там. Ёсць. Пайшло запаўняцца. Зараз пацякла вода. Ёсць. Гэта займе пэўны час, каб запоўніць. Нам патрэбна, каб яно запоўнілася да самага верху, вось па гэтую мяжу. А гэта займе, ну, нармальна так па часе. Але гэта будзе карысна. Яно ўсё окупіцца. Ніхто не жадае паку забраць, а? Калі ласачка. Хоць аднаго. Мы можа... О, маленечкі ёсць. Можа ты. Ну, хоць якога, калі ласка. Гульня, ты памажы мне. Я ж не магу яго злавіць просто так. Не магу. Тут ёсць яйка. Вось яйка я дакладна павінен мець магчымасць перасунуць. Ну, як мінімум. Так. Я так гляджу, за паку яны нічога не робяць. Ну, просто літаральна нічым не займаюцца. Грыль, слухай, а мы можам, калі ласка, барбекю яны будуць рабіць. Вось, калі ласка, яшчэ філе паку прыгатуйце бясконца, бо літаральна у мяне іх хутка шмат будзе. Ну, як хутка. Займе прыкладна 20 цыклаў, каб гэта штука пачала паўнавартасна працаваць. Яна нават першую партыю будзе адпраўляць даволі доўга. Мне падаецца, з гэтага нічога яны пераносіць не будуць, акрамя вось гэтага яйка, якое я тут азначыў, таму што я бачыў, што хтосьці прыбег і яго падчапіў ужо. Калі гэта яйка перасунуць, то мы так і ўсё і пакінем. Мы проста здымем усе астатнія наказы нашыя. Загады нашыя. Так, вода запаўняецца. Займе пэўны час. Кто-небудзь, калі ласка, можете трошки быць больш уважлівымі і прыоритет выдаць высокі. Я магу яго? Не магу адзначыць. А чаму? Не жадаюць займацца гэтым. Калі не атрымаецца зараз, то я магу назначыць камусьці з іх, каб яны... Тут спецыяльна ёсць апарат, куды скідваць па тыпу рыбы можна. Вось з ім павінна дакладна атрымацца. Чаму ніхто не збіраецца яго перасоўваць? Халера. Гэта літаральна проста з аднаго месца на іншае перакласці. О, падабраў. Вы паглядзіце, нясе. Ёсць! Нарэшце. Усё астатняе можна проста адмяняць. Так. Не трэба. Не трэба. Усё. Яйка ад'ехала адразу сюды.
Мне падаецца, што яно можа зараз так мець трошкі праблему, таму што яно не ў вадзе. Але нават калі ён вылупіцца, то ён даскоча маленькі да вады, так што павінны а той паку, якія скакалі, яны, на жаль, не хацяць перасоўвацца. Ну, я адзначыў іх, але нічога гэтым рабіць не магу. Ну, яны там сабе без вады плаваюць. Я адзначыў, но мне падаецца, это нічым не дапаможа. Нельга сюды дайсці. У сэнсе немагчыма дайсці. Тут же літаральна хадзі колькі заўгодна. Чамусьці з ім праблема нейкая. Да і з іншымі таксама, толькі яйка чамусьці гэта і трапіла сюды. Але гэта, ну, мінімум наш неабходны для таго, каб наша калонія панкаў тут развілася. Значыць, на грыль у котлеткі. Так, яны пайдуць туды. Таму што без вады. Калі што, яны так даволі доўга могуць існаваць, наколькі памятаю. Вось у такім стане. Вось, ну, ім не той, каб патрэбна... Ну, не памруць яны, карацей, без вады. О, плавае. Дзіўна. Дзіўна, вы паглядзіце яму, нармальна. О, не, вы глядзіце, гэта магчыма. Гэта будзе карысна, давайте, перасунем. Тамуся толькі зараз проста яны да гэтага дабраліся. Гэта ў ніжняе, няхай там жывуць, як жывуць. І кранаць не будзем. Аднясе, не, працую. Просто неяк вельмі запаволена і з затрымачкай яны вырашаюць гэта. Во, будзе тут. А яны, на жаль, не могуць зараз з раздатчыка нашага з ежай паесці. Тут напіхана ўсяго, але гэта я спрабаваў упіхнуць у самае максімальнае, у самую маленькую магчымую прастору, напіхаць як мага больш усяго. У нас ёсць тут кармілка спецыяльна для паку, якая трошкі загружана. На жаль, яны не могуць за яе паесці яшчэ пакуль што, таму што не могуць дацягнуцца тупа, вады яшчэ не хапае. Але гэта вырашаема, хутка будзем. Калі шчыра, я так гляджу, вады так да халеры спатрэбіцца вялікая колькасць нашага сховішча. Я спадзяюся, што гэты гейзер хутка запрацуе. 9 цыклаў да яго засталося. Котлеткі. Будзем гуляць у котлеткі? Гэта як? Стол адпраўляецца на котлеткі. Цудоўненькі, прыгоженькі у нас хэчлінг, але, на жаль, нам ён не патрэбны. Я не ведаю, чым яго карміць-то ўвогуле. Фудстрым, ну, вы бачыце, я трошки пад гэта. Гэтага я не вельмі чакаў. Я не ведаю, ці спраўлюся. Я баюся, што ў мяне досведу на гэта не хопіць. Котлеткі пасмажыць, гэта ж вам, блин, не халера сабе. Так, давайте-ка мы яшчэ даследаваннямі займемся, бо зараз мы ў добрым стане, у нас усё добренька ідзе. Нам спатрэбіцца, дзесьці была яна, правая турбіна, вось вось яна знаходзіцца. Яна нам спатрэбіцца для дальнейшага развіцця ў гульне глобальна. Гэта не на гэты стрым, вядома, там гэта ў позні этап гульні пераходзіць, але гэта абавязковы кавалак. Бо правая турбіна, мы будзем з вадою і тэмпературамі шмат гэтым займацца, будзем цэлы вулканы спыняць і перарабляць гэта ў карысную электрычнасць і яшчэ і метал дадаткова. Будзем шмат чаго такіх сістэм рабіць. Гэта я пакуль нешта такія, не ведаю, куды нас закінуў. Дрэнны настрой іх, бо іх тут занадта шмат для гэтай невялічкай лакацыі, бо вады ім не хапае. Яшчэ задзявацца, яшчэ нават наступны узровень не падняўся. Яны нешта падазраюць. Галоўна, цішэй гаварыце, каб яны не здагадаліся. Вось вады стала трошки больш, яны могуць паплаваць сабе. Настроем гэта пакуль не падняло, бо недахоп усё яшчэ ёсць, назіраецца. Але хоць трошки панасіцца ёсць туды-сюды. Яны там удваіх на адной клетцы сядзяць. Ну добра. Пакуль запоўніцца, займе час, пэўна. Гейзер. 8 циклов.
Я не буду карыстацца тут выкопваць яшчэ і бруднай вады сабе здабываць, таму што такое так можа апынуцца, што хоць якая пэўная колькасць гэтай вады ўжо будзе добра. Дачакаемся нашага гейзера і будзем разлічваць на яго, бо з яго з гейзера будзе салёная вада. Салёную воду мы можам перабраць вось у гэтым дэсалінатары, які просто будзе аддзяляць літаральна просто воду ад солі. І будзем закідваць гэта ўсё ў рэзервуар. Плюс яшчэ часткова выкарыстоўваць яе жа, таму што яна будзе халодная. Мы будзем выкарыстоўваць яе, каб ахалоджваць вось гэтую частку, бо яна ўжо награваецца даволі моцна, можна паглядзець, наколькі чырвоненькая яна тут. Так, можна на стрыме пасмажыць гатовыя замарожаныя рыбныя котлеткі. Вось гэта мой варыянт. Так, а чаму тут вады не разліваецца вышэй? Газ чамусьці застаўся, і ён вышэй не ідзе. Цікава. Дзіўна неяк. Давайте-ка на вадкасць. Чаму? Павінна ўжо разлівацца ў гэты бок. Можа ціск? Выглядае так, быццам бы высокі ціск паветра. Так. Тут ёсць трошкі грамаў СО2 і ёсць трошкі прыроднага газу. Але іх там літаральна грамы, якія астатнім ціскам просто наваколле, яно просто заціскваецца ў гэты вугал. У гэтым куце ўсё і сабралося. Добра. О! Вы паглядзіце, тут нешта недакопана. Ну што, упрыгожванне далей? Паехалі. Яшчэ дзве статуі і прыгожанькі малюнак. Стол адпраўляецца на котлеткі дамашнія, уласнаруч створаныя Cooking Stream. Я, калі што, заўсёды за сабой пакідаю права адмовіцца ад стрыма у любы момант, але, ну, подумаю. Мне падаецца, будзе цэлы стрім. Вы паглядзіце. Абдымашкавы гэты піп. Вырас. Ну, як вырас, яшчэ пакуль маленькі, яшчэ недарослы. Ну, прыгажун які. Цудоўненька, а? Кайфы якія. Як у яго справы. Шчаслівы, ўсё добра. Узрост трыцыкла. Добра і ежы хапае, настрой добры. Усё цудоўненька ў яго. Наша ферма гэта невялічкая пачатковая таксама ў парадку. Я думаю, што тут можна паставіць дзверы, каб яно дало бонуса на пакой. Я вось даўно гэтым не займаўся, не памятаю. У нас ёсць бонусы, я вось не задумваючыся гэтыя штукі рабіў. Мы атрымліваем розныя бонусы за розныя рэчы. Чаму яно лічыцца як баракі? Прыватны пакой. А чаму не як прыватны пакой? Што для гэтага патрэбна? Мінімум 24 тайлы. Раз, два, три, 4, 5. Памера не хапае. І лепей... зразумеў. Добра. Каб падыходзіў пакой, трэба лепей ложкі ім зрабіць. У мяне на гэта пакуль тэхналогій няма, і там, мне падаецца, наколькі мне вядома, патрэбны пластык. А з пластыкам яшчэ ў нас да нашай індустрыі вельмі далёка знаходзіцца. Для паляпшэння іх умоў жыццёвых. Ну, добра. Як там нашыя паку? Як жыццёвыя умовы ў паку? 760 кілаграмаў у гэтым тайле. Ну, то бок яшчэ пэўны час, і яно ўверх паднімецца. Мяркую, котлетки можна аб'яднаць. Ну, давай. Давай аб'яднаем. Котлетки у нас яшчэ становятся 200 разом. Есть. Есть. Яшчэ. І вам у спіс таксама аднаўлю вам спісачак. Котлетки. Так, слухайте, у мяне толькі яшчэ больш іх стала зноў. Давайте, добра, давайте дамовімся, што калі мы маем на ўвазе котлеткі, то мы маем котлеткі дамашнія ўласнаруч створаныя, Cooking Stream.
каб гэта ўсё кожнаму не пісаць, я так, это 300 атрымліваецца, і я пераназову гэта ў проста котлеткі. Так, ёсць. Котлеткі шмат не бывае, добра, дамовіліся. Так, мне падаецца, тут ну так, вось яны з'явіліся, тут я іх прыбяру, аб'яднаў іх ужо разам. Добра, ёсць. Толькі я вам спіс не аднавіў. Дайце ка мне момант. Павінна зараз ужо быць новая версія. У вас бачна. Так, гэта наша сістэма ўсё яшчэ працуе. З яйка хутка вылупіцца новы рыбс у нас. І наша сістэма наладжана на 4 паку. То бок, калі тут становіцца больш з'яўляецца новая яйка, і іх становіцца больш за 4, то тады яно будзе адпраўляцца ў спецыяльнае, гэта яйка будзе адпраўляцца ў спецыяльную яму, вось у адзін тайл, дзе і будуць збірацца ўсе, скажем так, як бы так мягчэй, паку, якіх мы збіраемся з'есці. Паміральная яма, як я яе называю. Так, добранька. З ежай у нас пакуль хапае, ну мы, у прынцыпе, не ў крызісе, але гэтыя пак у нас выратуюць, што нам не спатрэбіцца усю нашу глебу есці, якая у нас толькі ёсць, бо глеба... такі ресурс тут, які раней ці пазней скончыцца. Гэта часовая такая замена нармальнай ежы. Вось. І яна нам яшчэ спатрэбіцца, каб вырошчваць што-небудзь, так што лепей прытрымаць яе. Гэта працуе, даследаванні ідуць. Добра, гэтая штука працуе. Пакінем яе, не будзем кранаць. Тут у нас таксама езер 7 цыклаў. Чакаем. У нас зараз самыя актуальныя две штукі, гэта запоўніць гэты рэзервуар для паку і дачакацца езера, бо без езера у нас будуць праблемы зноў з вадою. Я разлічваю на даволі вялікую колькасць гэтай вады з гэтага езера. Колькі прыкладна чакаецца? Яго сярэдні выхад гэта 1500 грамаў, 1,5 кілаграмы у секунду, што даволі шмат. Гэта даволі неблагі езер, нам пашанцавала з ім. Праблема мая толькі тым, што ён салёны. Гэта салёная вада, а на вось гэты апарат дэсалінатар уходзіць даволі шмат чаго. І працоўнага часу уходзіць. То бок, ён як працуе? Дэсалінатар, ён будзе прасейваць гэтую ваду пэўны час, а потым будзе патрэбна дапамога аднаго з нашых дуплікантаў, каб ён дастаў адтуль усю соль, падчысціў гэты апарат, і тады ён запускаецца зноў. Ён таксама паглынае велізарную колькасць электрычнасці, 480. З гэтым мы можам трапіць у праблемы, калі шчыра, калі ён будзе пастаянна працаваць. Хутчэй за ўсё, нават плюс будзе горш, чым за тое, што мы будзем гэтай солі атрымліваць. Трэба будзе прыдумаць варыянт, дзе мы будзем выпарваць гэтую ваду ў вялікай колькасці ў прамысловых маштабах. Вось. У мяне ёсць на гэта планы, але мне патрэбна было развіцца. Зараз у мяне, хутчэй за ўсё, збольшага хапае тэхналогій, але нам трэба яшчэ дабрацца да сталі і вырашыць праблему з вадой на пэўны час. Так што пакуль будзем існаваць з тым, што ёсць. Так, тут у нас пакрыху падвышаюцца ўзроўні. Нягледзячы на высокі ціск паветра, у нас усё яшчэ вада мацней за яго і выцісквае ўверх наш і СО2 і натуральны газ. Натуральны ў сэнсе прыродны. Што цікава, зараз у нас плюс-мінус усё аўтаматызавана, і збольшага зараз нашыя дупліканты, яны ў асноўным зараз адпачываюць, што цікава. Ось такая штука. Apple Pie. Ці ўмееш ты ў нас? Яшчэ не хапае на новыя скілы. Давайте ёй вот падыходзячую шапку апранем. Бо яна у нас мастачка, у нас ёсць спецыяльныя мастацкія шляпы. Вось такая, простенькая пакуль што. Оп. Пабегла.
Чаму вы рукі не мыеце? Вы чмырылі там? Вада скончылася. А, ну так, уся вада зараз уходзіць да паку. Халера. Трэба было бы падзяліць яе так-то. Бо самы прыярытэт галоўны атрымліваецца вось у той сістэме, якую зараз зрабіў, самы галоўны прыярытэт ідзе да паку. Ну добра, некаторы час не будуць мыць сабе рукі і ў туалеты не хадзіць. Пратрымаюцца неяк, я спадзяюся. Я вельмі спадзяюся. Тут засталося не тое, каб шмат. Нам усяго адзін радок запоўніць яшчэ і будзе цудоўна. Маленечкі у нас хутка вылупіцца. Упс, нехта там трошки не вытрымаў, не дабег да туалету. Але ж у туалет у мяне павінна хапаць. Вада ж ёсць. А, вады ў туалетах няма. Упс. Упс. Яны пачынаюць цацца паўсюль. У нас пачынаюцца праблемы. Трэба тут прыбраць таксама. Тут таксама. Тут таксама. Да самага нізу разлілі. Дзе-небудзь яшчэ? Трэба будзе пасачыць. Нешта на яе ўзроўні невялікая розніца паміж малюнкамі. Я вельмі здзіўлены. Я думаў, што на кожны ўзровень ёсць па некалькі. Когда. 650 кілаграмаў. Можа часова накіраваць частку вады. Давайте, можа... Я магу? Не магу выключыць, так? Давайте скажем вось гэтую. Разбурыць пакуль масток гэты. Гэта часовая мера, каб запоўніць у нас усе туалеты нашы і ванныя. А чаму тут? Я разбурыў і гэта. Халера, як я сам сабе нашкодзіў, а? Я гэта разбурыў. Зараз выправім усё. Так, гэта масток прыбралі. Гэта павінна часова нас выратаваць. Добра, вада пайшла назад па сістэмах. Паку пакуль пажывуць без дадатковай вады. Яны ўжо могуць паесці там, павінны дацягнуцца, таму павінна быць усё ў парадку. Туалеты і душавыя запаўняюцца. Брудная вада пачала выцякаць, бо я калі разбурыў тут сцяну, пашыраў сабе сталовую сваю, то разбіў яшчэ і трубу. Не пашчасціла. Так. Ёсць. Мы напоўнілі вадой пакуль што трубы хоць. Гэтага нам хопіць на пэўны час. І я вярну масточак. Гэта і так максімальная хуткасць. Я жадаў паскорыць яшчэ. Наш гейзер 5 цыклаў. Яшчэ даволі доўга, калі шчыра. Даволі час ідзе, а ён усё не запускаецца. Але прайшло прыкладна за стрым 35 цыклаў. Гэта значыць, што мы блізка ўжо. Гэта трэба пачысціць. Мне падаецца, яго можна і выключыць, так? А альбо не. Ну, няхай ён тут будзе стаяць. Запаўняецца ўжо, зараз пачне запаўняцца апошні радок вадою. Амаль ёсць 1000 кілаграмаў у гэтай клетцы. $970. 980. Цудоўна. Нешта запаволіўся раптоўна. Вось. Выціснуў наверх СО2, я так разумею, 10 тут павінен быць. Так? Газ, вось он носіцца, не ведае, куды па сябе падзець, бо яго ціскам шпыняе туды-сюды. Вось, маленечкая наш паку, ён нарадзіўся трапічны, і вось он незадаволены плавае тут зараз. Такім чынам у нас 3 іх знаходзіцца. Гэтая штука дасылае ўсё яшчэ чырвоны сігнал, то бок нам патрэбны яшчэ адзін паку. Вы не жадаеце яшчэ расплодзіцца, мае добрыя паку? Вы не плануеце?
Не показываем. На жаль. Ну, потому что они дикие. Незадоволенные. Ну, так. Трошечки. Вода пачынае ўжо пералівацца ўверх. Чаму тут ужо ціскнік нават падвышаецца? Чаму ён не пераліваецца яшчэ ніжэй? Мне просто вось гэта перашкаджае зараз. Павінна пайсці вада ўверх, выціснуць яго. А, вось мне падаецца выціснула на адзін. Не выціснула. Там СО2 захраз. Не ўдала. Тут два ўзроўні. Паглядзім, што яны будуць рабіць, бо, ну, вось гэты слуп мне патрэбна, каб ён быў, ну, выправіўся. Калі не спрацуе, я магу гэта заўсёды выправіць. У мяне ёсць адзін варыянт. Вось гэты тайлік пабудаваць. Вітаю, Метаёгорый. Мы на сённяшнім стрыме пабудавалі спецыяльную тайное ранчо для паку. А калі дакладна, яно займаецца... Так, зараз гэта ўся штука мне можа праліцца. Ось, цудоўна. Можна забудоўваць назад. Я выпусціў паветра зараз гэта. Ой, не тым, вось гэтым замяніць. Спецыяльная ранча, на якім паку у нас скідваюцца ў ніжнюю частку. Яны тут растуць, пладзяцца, іх становіцца ўсё больш. Калі іх становіцца больш за 4, новае яйка ўжо адправіцца ў спецыяльную паміральную яму, вось сюды. Як там лекар? Лекар добра, гэта было толькі агляд. Просто по тыпу кожнагодны, які я прапусціў на, можа, 3-4 гады, можа больш нават. Вось, які патрэбна было зарабіць ужо даўно. Просто агульны агляд, нічога такого. Ёсць. Пайшла вода запаўняцца, паку задаволены. Наколькі памятаю, гэтая труба, яна спыніцца. Давайте паглядзім яе інфармацыю. Яна спыніцца, калі будзе 1000 кілаграмаў. То бок літаральна яно запоўніць гэтае ўсё. З-за таго, што мне патрэбна запоўніць гэтую штуку паку, ну, збольшага, я магу зараз дачакацца проста пэўнага моманта, зачыніць гэтую частку і разбурыць усю трубу да самага пачатку, бо неабходнасці ў ёй ужо не будзе. Вада адсюль нікуды не падзенецца, яна будзе тут назаўсёды. Нічога мы рабіць не будзем больш. Як у нас там з запасамі вады? Добра, але пакрыху скончваецца. Да езера засталося 4 цыклы. Усё яшчэ 4 цыклы, нешта, блін, як жа павольна ідзе, а? Сачым. Я вось думаю, можа спыніць яго дзесьці на за палову 500, за палову тонны. Ну, то бок дзесьці 600 кілаграмаў, можа, дзесьці ў гэтым моманце я спыню. Просто чым больш вады, тым больш... Я не памятаю, колькі вады патрэбна, каб паку лічылі гэта за гэтую клетку запоўненаю, тою, якой яны могуць... Ну, для іх прастора патрэбна, для іх таго. Вада не сапсуецца? Не. Тут не. Сама па сабе яна так рабіць не будзе. Больш за тое, у нас высокая верагоднасць, што гэтыя паку адправіць яйкі якраз такі для паку, якія ачышчаюць ваду. І вось гэтыя ачышчатары, паку ачышчатары вады, яны нашыя... яны ў любым выніку брудную ваду пазбавяцца ад яе, то бок самі яе прафільтруюць, што цудоўненька для нас. $520 килограммов. О, можно раздрукаваць что-нибудь. Что можно раздрукаваць? Что в их за насенне такое? Mellow Seed. Некое дивное насенне, я не памятаю таких. Что это такое? Я не ведаю, что вы такое. А навошта вы патрэбна? Декор. Яны просто для упрыгожвання. Гэта такі грыб, як бы не было дзіўна. Цікава.
Тут у нас уже 650 килограммов. Я спыню, может, 10 на 800-900. Мне падаецца, гэтага павінна хапіць. Не думаю, что нам патрэбна запоўніць яе цалкам. Як у нас яшчэ па... Вадарод накапліваецца, і гэта таксама добры знак. Бо без накаплівання вадарода гэта значыла бы, што моя база выкарыстоўвае больш электрычнасці, чым я магу сабе зрабіць. А, гэта крызіс. Гэта вельмі дрэнна. Больш што я залежу ад вады. Ну, нават у зараз бягучым стане я залежу ад колькасці вады, якую я... ну, якая ў мяне ёсць. Калі яна скончыцца, я ў любым выпадку траплю ў крызіс. Спадзяюся, гейзер усё кампенсуе. 3 цикла засталося до гейзера. 800 килограммов. Давайте отправим. Выключим просто будынок. Калі ласка. Яны закроюць тады гэты проход. Вось так. Зачынілі. Усё, цудоўна. Наше месца можна, ў прынцыпе, гэта і разбурыць ужо, і не патрэбна яно. Вода гэтая у нас нікуды не падзенецца просто так. А, можна, давайте адменім гэта зараз знішчэнне. Мы трубу прыбярэм замест гэтага. Разбурыць. І дадзім гэтай вадзе ўсё і выцекчы. Куды вось у гэты бок, да паку. Можна нават адчыніць назад. Вода пайшла. Ёсць. Тады можна ўжо разбураць. Дзе ўсе нашыя трубы, іх мінус можна прыбраць. Цудоўненька. Гэтая вода, якая тут засталася, она пацячэ назад, там, дзе яна можа спатрэбіцца. Тады, калі яна гэта скончыць, я яе прыбяру. Яна зараз у нас ідзе, гэтая вода ўся на тое, каб падзяліцца на вадарод і кісларод. І вадарод мы выкарыстоўваем для нашых генератараў, а кісларод мы ім дыхаем. У гульне няма аніяк... Прыходзіцца знаходзіць свой асабісты кісларод, бо без тлёну як бы жыць так сабе. Так. Ну што, 2,5 цикла да запуска гейзера. Вода тут уже пачала скончвацца. Я разлічваю вельмі на гэты гейзер, каб здабыць сабе яшчэ вады. На паку можна пакуль не звяртаць увогуле ўвагі. Ну так, сачыць за імі, ці ўсё іх у парадку, але цалкам яны ўжо самастойныя. Калі ўся сістэма правільна працуе, то яны павінны забяспечваць нас мясам, пачынаючы 10 з гэтага моманта, калі іх просто колькасць вырасце. Адзіная праблема, што гэта затрыманая здабыча мяса, то бок гэта бясконцы канвеер будзе для паку, але у нас нам спатрэбіцца нармальна так прыкладна цыклаў 20, пакуль іх колькасць не вырасце дастаткова, і пакуль яны не набярэцца іх, яны ж яшчэ нейкі пэўны момант, ну, пэўны час яны будуць паміраць без ежы і ад старасці, то бок нам прыйдзецца яшчэ пенсіянераў тут чакаць. А яны з самага яйка будуць там расці. То бок гэта затрыманы такі прырост калорый. Вельмі затрыманы. Нам прыйдзецца яшчэ яго чакаць. Так, па вадзе таксама я бачу, усё сістэма гэтая поўнасцю працуе, як чакалася. Добра. А я думаю, што на наступным стрыме мы будзем тады ўжо, калі я не знайду дрэваў, я ў гэтым стрыме ўвогуле не займаўся пошукам новых біомаў, бо мяне цікавіць знайсці дрэвы, каб мы маглі зрабіць ранчо для нашых маленькіх цудоўных піпсаў. Ось, о, вы глядзіце, вырасла. Альбо вырас, я не ведаю. Ён ці яна. Ружовенькі. Ось. Мы зробім для іх паўнавартаснае ранчо, калі знойдзем дрэва. Калі дрэва не знойдзем, то прыйдзецца адкласці гэта, і мы займемся чымсьці яшчэ. У нас ёсць чаго парабіць. Напрыклад, адна з самых галоўных рэчаў для нас гэта сістэма з акватюнерам. Я некалькі разоў ужо ўзгадаваў, але гэта сістэма, якая дазволіць нам абменьваць цяпло і нават назад сабе вяртаць трошачкі
ахалоджваць гарачыя месцы і яшчэ з гэтага атрымліваць трошкі цяпла, якое можа нам спатрэбіцца потым. Вушасты. Так, абдымашачка вушастая. Так. З брудною вадою трошки у нас нейкая дзіўная сітуацыя атрымліваецца. Я зараз асноўны сродак нашай вады, гэта якраз таки брудная вада. Нам прыйдзецца, мы перапрацоўваем тую ж брудную ваду, якую самі і робім. Давайте перапрацоўку гэтую спынем часова. Бо яе не тое, каб скончваецца, але хутка ж гейзер будзе, і ён будзе даставляць нам і так дастаткова гэтай проста чыстай вады. Застаецца 1,5 цыкла. Я жадаю паглядзець, ці працуе у нас сістэма з гейзером. Упэўніцца, што ўсё ў парадку. І там дзесьці прыкладна ў гэты момант я буду скончваць. Плюс у нас яшчэ 15 хвілін, я думаю, хтосьці дакладна будзе стрыміць. Я не глядзеў, ці ёсць у нас хто зараз. Так, я бачу некалькі ўжо людзей бачна онлайн. Добра. Вось, разбярэмся зараз з гейзером. Гейзер ідэя такая. У нас уже ёсць трошкі наладжаная сістэма. Тут у нас ёсць помпа, якая будзе гэтую салёную ваду забіраць. Але помпа будзе ўключацца толькі тады, калі ціск вады будзе больш за 200 кілаграмаў, то бок яе будзе дастаткова. Гэтая вада вельмі холодная, ну, дастаткова холодная, яна мінус 10 градусаў. З-за таго, што яна салёная, яна не замерзае на наша шчасце. Праз гэтую трубу яна будзе выходзіць да нашага самага цёплага месца, да нашых генератараў, і падымацца потым уверх скрозь гэтую ўсю сістэму труб. У гэтым месцы у нас знаходзіцца дэсалінатар, які будзе пазбаўляцца ад солі і фільтраваць гэтую ваду. Ён працуе не вельмі хутка, таму гэты працэс увесь можа быць трошкі запаволены. І потым ужо ачышчаная вада пойдзе ў самы верх і выкідвацца будзе ў наш асноўны рэзервуар. А што ты тут робіш? Чаго ты сюды прыйшоў? Цікава які. А чому ты голодны? Пайшоў бы ды паеў, у нас же ежа ёсць. Мы ж не галадаем. Цікавыя нейкія, дзіўныя. Раз, два, три, 4, 5, 6. Мне падаецца, у мяне па крыху недахоп становіцца туалетаў. Я спадзяюся, гэта не праблема. Выглядае так, што яны трошачкі перагружаны. Ну, туалеты у выкарыстанні сваім. Але, можа, хапае, не ўпэўнены. Стаіць пакутвае. Ну так, галадае сабе. Галоўнае, проста пайшоў бы ў халадзільніку. Усё роўно працы няма. Працы у нас не той, каб зараз шмат. З-за таго, што я тут аўтаматызаваў вялікую колькасць усяго, я магу толькі на новыя адпраўляць усіх сваіх дуплікантаў, адпраўляць на новыя праекты. І гэта самае найлепшае карыстанне, якое я магу для іх прыдумаць. Давайте выключым гэты будынак, каб яна не ўключалася проста раптоўна, калі такое здарыцца. Велічэзна у нас ёсць біом балота, ён гіганцкі проста па сваіх памерах, вось ён тут дзесьці пачынаецца, і ўсё вось гэта цягнецца ў самы верх. Мне такі здаравенна не неабходныя. Але гэта добры сродак для водараслей, якія таксама могуць быць карысныя. Трэба будзе яшчэ раскопкамі заняцца. Тут ёсць нейкія новыя месцы раскопак, якіх я раней не бачыў. Вось тут я бачыў, вось тут і яшчэ дзесьці ў пары месцах было. Трубы да дэсалінатара дакладна ў правільных кірунках стаяць. Дай-ка пагляджу. Дэсалінатар. Уваход вось тут. Так, сачым атрымліваецца. Зялёненькі гэта выхад, беленькі гэта ўваход. Тут ёсць масток, які перакідвае яго, то бок у яго ёсць уваход і выхад. Далей ён ідзе вось так вось колам у нас, ідзе яшчэ новы ўваход, новы выхад. Далей зноў у новы ўваход і у дэсалінатара выходзіць на выхад. Труба падымаецца вышэй, зноў ідзе ўваход на выхад і закідваецца, вось тут цікавая рэч адбываецца. Я спецыяльна паставіў, каб гульня не заблыталася, куды ім пампаваць ваду. Я спецыяльна паставіў у трубу, якая і так існавала без гэтага. Яно будзе літаральна проста як там ёсць штука з прыярытэтам. То бок калі тут будзе праходзіць вада, гэтая, якая будзе праходзіць з мастка, будзе ніжэй па прыярытэту, чым тая, што ідзе вось тут ужо. Што будзе карысна, то бок яна будзе як бы наверх накладвацца, калі патрэбна. Вось. І не будзе замінаць увогуле шляху гэтай вады, бо гульня час ад часу бывае блытая і не ведае, куды ёй весці ваду. Ёй ідэале, каб было толькі адзін выхад і толькі адзін уваход. То бок, ну, тое, куды яна выходзіць і куды яна будзе заходить.
Гэта ідэальны для яе варыянт. Яна не зламаецца, але час ад часу бываюць дзіўныя моманты, калі вада просто застывае ў трубе і не ведае, куды ісці. Яна просто не можа вырашыць, і яна там застаецца. .4 цыкла засталося да запуска нашага гейзера. Гейзеры працуюць не адразу, і ў іх ёсць затрымка, плюс яны яшчэ працуюць, напрыклад, гэты гейзер, ён будзе працаваць 219 секунд, кожны 428 секунд. То бок у іх будзе перыяд актыўнасці і перыяд неактыўнасці. І гэта будзе ў той момант, калі сам гейзер актыўны. То бок атрымліваецца, у яго ёсць доўгі перыяд. Зараз мы чакаем вось яго адпачынак гэтага гейзера. Але нават калі ён будзе актыўны, ён не заўсёды будзе выплёскваць гэтую ваду, будзе час ад часу. Трэчкі ўніз і ўверх заблыталі мяне. Дзякую тлумачэнне. Без праблемаў. Так. Актыўнасць праз 0,2 цыкла. Зараз яна павінна пачацца. Праз 0,2 цыкла, а засталося вось у нас 90 секунд. Зараз ён будзе актывавацца. Ён будзе набіраць ціск унутры і потым толькі пачне выліваць ваду. Яго набіраецца 200 кілаграмаў на гэтым узроўні, і толькі потым запрацуе помпа. 40 секунд застаецца. $25. 10 секунд запускаецца. Пайшоў. Як вы бачыце, адразу пайшла салёная вада, яна такая даволі белая. Пайшло. Яе тэмпература мінус 10 градусаў, нагадваю, то бок яна будзе ахалоджваць усё навокал. Мы будзем потым яшчэ ёю карыстацца для ахалоджвання. Нам пашанцавала. Час ад часу бывае праблема ў тым, што ўсё даволі награваецца. У нас ёсць сродак холода, які мы можам выкарыстоўваць. Галоўна не перахладзіць. О, вось ён скончыў сваю працу. Гэта ўсё. Але ён будзе актывавацца кожныя 428 секунд, то бок не вельмі доўга. Пакрыху запаўняе ўсю гэтую прастору. Яшчэ даволі нармальна так часу прыйдзецца пачакаць, пакуль ён запоўніць да нармальнага ўзроўня. 34 кілаграмы, гэта не блага, гэта не блага. Вось, ён такім чынам, вось так, як ён зараз запусціўся, ён будзе працаваць бліжэйшыя 104 цыкла. 105 нават амаль. І будзе нам дапамагаць. У нас яшчэ даволі шмат часу ён будзе выдаваць і давыдаваць нам вады. Спадзяюся, што майго дэсалінатара хопіць, інакш мне прыйдзецца прыдумаць сваю сістэму цэлую з гэтым. Я бачу яшчэ, што скончваецца вада. Давайте пачнем рыхтаваць яшчэ ежы. Гатаваць. Глебу будзем есці далей. Ось он зноў актываваўся і пакрыху будзе выліваць. Што цікава, тут ужо было даволі цёпла там каля гейзера, таму ён яшчэ нават гэтую саляную ваду разагнаў амаль да 2-3 градусаў. То бок ёй яшчэ было аба што нагрэцца. 74-75 кілаграмаў. 80 кілаграмаў. Нам патрэбна 200 кілаграмаў на гэтым узроўні прыкладна. Толькі тады актывуецца помпа. $105. Займае пэўны час. $125 кілаграмаў. Бачна, як пакрыху агладжаецца паветра ўверсе, і праз дзверы хутка яно пачне працаваць, то бок ахалоджанае паветра пачне ахалоджваць дзверы, а дзверы ў сваю чаргу ўсё навокал, то бок гэты холод будзе распаўсюджвацца. Але мы спецыяльна праганяем па самым гарачым месцам нашу трубу гэтую, якая будзе ісці адсюль, спецыяльна, каб нагрэць гэтую ваду. Бо занадта халодная сітуацыя таксама нас не вельмі будзе радаваць, не вельмі натхняючая рэч. 160 кілаграмаў. Пры наступнай яго актывацыі ён ўжо дасць нам той вады, якой нам не хапае. Назіраем зараз, як яно спрацуем. Пакрыху бачна недахоп ежы. Вады
Давайте ўключым назад гэтую помпу, бо вада ўсё яшчэ нам патрэбна. Мы пералілі да паку вельмі шмат. Часова яна у нас выратуе. Нам патрэбна гэтая вада, каб гатаваць глебу, каб спачатку здабыць з яе, сціснуць з яе ўсе карысныя мікробы, якія можна паесці, а потым гэтую глебу яшчэ ў паніровачку пасмажыць. Набіраецца далей. 170 кілаграмаў. $180. Яшчэ крыху засталося літаральна 10 кілаграмаў, і ў нас павінна запрацаваць помпа. Я спецыяльна рабіў запас, бо помпа, яна за одно выкарыстанне, як сваю одну актывацыю, по-моему, 20 кілаграмаў забірае. І такім чынам яна вось актывавалася, і трошкі вады пайшло. Вось яна цячэ. Яна за одну актывацыю забірае нешта каля 20 кілаграмаў, а гэта даволі шмат. Мне патрэбна, каб вады набралося пэўная колькасць, каб яна была хоць крышачку эфектыўнай і не выкарыстоўвала шмат энергіі, якая пойдзе нікуды. Вось яна. Десалінатор наш працуе і выдае вады. Як бачна, ён не поўнасцю запаўняе трубу, толькі частку. І далівае ўжо наверх той вады, якая ідзе з ачысткі, вылівае гэта ўсё цалкам нам у рэзервуар. Выглядае пакуль добра. Не памятаю, як часта патрэбна десалінатару дапамога, каб нехта працаваў каля яго. Але, наколькі памятаю, не той, каб зусім там праблем было. Пакуль не бачна, як тэмпература перадаецца, але бачна, што трубы ўжо пакрыху асцюджаюцца. Там вось бачна, яны бягуць, і яны выдзяляюцца па колеру. Самі трубы зараз ужо якой тэмпературы? 30 градусаў. А не, гэта газавая, пачакайце-ка. Вось, 25 градусаў сама труба. Вось, яна пакрыху астудзіцца прыкладна да тэмпературы самой вадкасці, якая праз яе праходзіць, і будзе аддаваць гэты холад наружу, будзе награвацца аб тэмпературу звонку. Удобненька. Гэта працуе. Не тое, каб у нас шмат ад гэтага вады было, там нейкія не гіганцкія колькасці, але гэты бясконцы прыбытак вады, які будзе устойліва нам даваць плюс. Я хацеў, каб яно было больш, на жаль, яно вось столькі, колькі ёсць. Наколькі памятаю, такі гейзер падобны ёсць яшчэ вось тут. Ён літаральна такі ж самы, але выдае трошкі менш, наколькі памятаю, гэтага вады. Мы яго можам таксама такім чынам апрацаваць, гэта не вельмі складана. І таксама скрозь той же самы десалінатар адправіць. Мы нават можам пракінуць гэта пры жаданні ў любы момант. Вось, я проста яго не актываваў пакуль, не правяраў. Ну добра. На гэтым я буду прыкладна скончыць. У нас яшчэ ёсць трошкі хвілінак. Я бы пачакаў, можа яшчэ хвілінкі 3-4, можа яшчэ у нас больш людзей будзе, больш выбар. Зараз, калі што, калі вам ужо цікава. Ну я ўжо бачу, што некаторыя пачалі. Яшчэ больш наляцела. Не, нармальна наляцела. Зараз цалкам Шагрэль гуляе у Вальхейм. Зараз будуе сваю вёску вікінгскую. Ватафака БЛР гуляе у Undertale. Можна дай скідаць. Так, тут даволі добра. Я просто, я там бачыў пару чалавек, але я думаў, што, вось пачакаю, можа, будзе яшчэ больш, і ў мяне выбараў больш з'явіцца. Але, я так разумею, уже ўсе, хто хацеў, ужо пачалі. Так, Ватафака БЛР гуляе у Undertale. Nine Ravens гуляе, ён малюю зараз. І ікуткі у Wilder Miss. Дайте худенько зазірну, што гэта такое. Складана патлумачыць. Выглядае як не стратэгія, а хутчэй квест па падарожжы па розных лакацыях з малюнкамі. Як хутчэй візуальная навела ў некаторым сэнсе, толькі з перасоўваннем па лакацыях. Складана патлумачыць. Калі вам цікава, завітвайце да любога з іх. Я сёння, на каго я даўно не адпраўляў. Насамрэч, я да ікуткі даўно не адпраўляў. І да Ватафака таксама. Давайте, выбор. Давайте да Ватафака сёння. Давайте да яго. Там Undertale бліжэй да Oxygen Included будзе. А вам я жадаю добрага вечара, і пабачымся мы заўтра. А заўтра, нагадваю, у нас гульня, якая перамагла у галасаванні. І гэта у нас Tactical Bridge Wizards. Гэта такі XCOM з чараўнікамі. Спецыяльны атрад чараўнікоў.
Рейд я адпраўляю і жадаю вам яшчэ раз добрага вечара. Пабачымся.